беларусам хочу сказать, сябры, давайте мы не будем наракать на жыццё. Ад самазадаволенасці мы не памрэм, не вымрем як народ. І дзякуй Богу. Для чаго Бог стварыў Беларусь? Мы, беларусы, мелі такую місію збаўлення России. На Зенона трэба аглядвацца як на габарыты машыны. Калі вы не хочаце зачапіць сцяну, вы таксама аглядваецеся на тое, што гаворыць Зенон. Вітаю, сябры, меня зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць, вядомы палітык і пісьменнік Павел Севярынец. Павел – стваральнік Маладога фронту, стваральнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі. А таксама Павел – чалавек, які апошнія 5 гадоў правёў у зняволенні, пакуль у снежні 25-го года не быў дэпартаваны прямо з турмы ва Ўкраіну, адкуль перавезены ў Літву. Павел, вітаю. Добрый день. Вы былі вызвалены 13 снежня, разам з вами вызвалілі Бабарыку, Калесніка, Вузнака, Фядуту. Раскажыце пра вашы эмоцыі ў той дзень, што з вами адбывалася, што вы пабачылі ў тыя першыя гадзіны на волі. Яшчэ да адбою 12 снежня мяне выклікалі з рэчамі, памясцілі ў так званыя боксы, адкуль стартуюць на этап альбо на волю, дзе даглядаюць рэчы. Уначы у мяне начальство само правяло вобыск, забралі все напісанае, рэчы пакінулі і бліжэй да раніцы вывелі за браму вось гэтага блока, дзе ўсё адбывалася. Тут жа апранулі чорны мяшок на галаву, значыць, і ўсляпую бусік. Я здагадваўся, што гэта азначае, таму што звесткі пра тое, што палітычных выпускаюць, ужо былі. Разам з тым я адразу не зразумеў, куды везуць. Тому што па геаграфіі Гародня здавалася б тут блізка. І Літва, і Польшча везуць доўга, везуць даўжэй, чым звычайна. І дзень быў сонечны, нават праз гэты чорны мяшок прабіваецца сонца, везуць на ўсход. Мяне нават, калі прайшло паўдні, у мяне ўзнікла думка, што вывозяць у Расею. Проста Пуцін нейкім чынам там выбраў, выгандліваў у Лукашэнкі, забраў тых, хто яго цікавіць. Але ўрэшце, калі пад канец дня апынулася, што нас там прывозяць, кудысьці выгружаюць, агаломшаны былі там усе. Калі ўбачылі Новая Ярылаўка, то есть памежны пункт украінскі, проста пашырылася свядомасць. І, канешне, першыя ўражанні таго дня, першыя ўражанні, калі мы абняліся з тымі, каго я ўбачыў, Ладзя Лапковіча, там, скажем, Макса Знака, калі мы просто сустрэліся, ўражанне было, не ведаю нават, чым параўнаць, мусіць як у дзіцёнка, который нараджаецца на свет. То есть вольнае паветра, святло, боль, таму што тут жа адразу сыплюцца гісторыі, дзе людзі сядзелі, што адбылося. Разуменне таго, што цябе вывезлі, выкінулі з Беларусі, з роднай зямлі, это ўсё працінае. Тут жа Украіна. Паколькі мы в Украіне, нас везуць у Чернігаў, нам паказваюць ускраіну, разбомбленую, ще не адноўленую. Нам паказваюць, куды прылятала апошнім часам, там стаіць напаўразбураны гатэль. Вось, мы чуем сірены, там кожную ночь у бомбасховішча даводзіцца спыняцца, там лётаюць гэтыя матаролеры, так званыя шахіды. Адзін з іх там 300 метрах ад гатэля падбіты, там шкло трасецца. То есть пачынаеш разумець, куды ты трапіў. Вось, і гэтыя гісторыі, чым далей, а далей едзем Польша, далей едзем Літва, сустракаеш гісторыі беларусаў, якіх выштурхнулі, выкінулі з Беларусі, разумееш, што гэты боль проста працінае гэты новы свет. І не столькі ўражваюць там узровень тэхналогій, штучны інтэлект, там можа быць там канцэнтрацыя, засяроджанасць жыцця ў тэлефонах, а засяроджвае на сябе ўвагу боль людзей. І часам гэты боль я убачыў, многіх штурхае ў дэпрэсію. Маўляў, вось мы ўжо 5-й год, 6-й год, мы ўжо проста ў гэтым болю жывем. Тут мне проста хочацца сказаць, дарагія, боль – гэта прыкмета жыцця. Боль – гэта сігнал пра тое, што мы жывыя, раз. Другое – гэта боль росту. Гэта боль росту. Беларусы выраслі за гэтыя 5,5 гадоў, якія я, напрыклад, не бачыў беларусаў у Беларусі у такім шырокім, так сказаць, аб'ёме, у такой прасторы, выраслі вельмі моцна. Выраслі ў плане салідарнасці, выраслі ў плане свядомасці, у плане культуры, у плане мовы. Рух настолькі моцны, што проста губляешся.
До 2020 года я мог прыблізна ведаць, разумець там колькасць, маштабы развіцця палітычнай свядомасці альбо, напрыклад, беларускай мовы. Зараз гэта мора. Таму беларусам хочу сказаць, сябры, давайте мы не будем наракаць на жыццё. Это, конечно, наша нацыянальная, так сказать, асаблівасць, так, наракаць на жыццё. Это показывае, наколькі у нас высокія стандарты, тому што мы хочам ідэальнага, мы хочам усяго і адразу. Але хіба, Павел, гэта так? Тому што мы просто, здаецца, хочам, каб выйшлі людзі на свабоду. Ну, дагэтуль 1000 чалавек, 25-й год сканчваецца, 26-й год. Мама мія, ну хто мог падумаць у 20-м годзе, што вось гэтая драма будзе цягнуцца так доўга? Слушна, але тут важна не задаваць пытанне, за што? Вот за што, Господи, напрыклад? За што, Божа, вот мы такое терпім? За што мы, беларусы? Мы ж падняліся. Вот это так светла было, гэта было так круто. Няўжо нам трэба праз гэта праходзіць? Варта задаць пытанне, дзеля чаго? Дзеля чаго гэта ўсё? Дзеля таго, каб гартавацца, дзеля таго, каб атрымліваць новы кшталт. Бог ведае ўсё і разлічвае ўсё да міліметра. Таму я перакананы, што гэты боль і гэтыя ахвяры, яны не марныя. Я ведаю, што Машу Калеснікаву вы у пэўным сэнсе таксама выхоўвалі, настаўнічалі над ёй, калі была праграма дыджэя адраджэння, наколькі я разумею. Раскажыце пра гэты вопыт. Маша прыйшла ў «Малады фронт». Яна тады была кучаравенькая, в акулярах, флейта ўжо была. Вось, яна ўжо грала там часам нават на вулічных акцыях. Это было вельмі цікава і кранальна. І яна адна з пераможцаў курсаў дыджэя адраджэння. Гэта праўда. То есть у яе ў юнацтве ёсць плыне светлай беларускасці. І калі мы ў Чарнігаве апынуліся разам, спачатку ў лякарні, потым у гатэлі, абняліся, успаміналі гэтыя часы, Маша класна размаўляе па-беларуску, то есть Маша умее, она заспявала там 3 чарапахі, простыя словы, простыя рэчы, там все вызваленыя пляскалі ў ладкі. Таму, ну, я думаю, што вот гэта той вобраз, які для Машы цяпер найлепш. Можа быць, вось такой, як бы, шчырай і захопленай жанчыны з культурай, з байцоўскім характарам, з моцнай воляй, нам таксама не хапае, так што, ну, Маша. Дык, а што гэта былі за курсы такія, дыджэя адраджэння? Што гэта была за праграма? Якія гэта былі гады? Курсы дыджэя адраджэння, это яшчэ з 1999 года, ну, лідарская праграма. Мы вучылі маладафронтаўцаў актыўна дзейнічаць, перамяняць беларусаў, перамяняць школьную, універсітэцкую моладзь да беларускасці. Вы тады былі лідарам «Маладога фронту». Тады я быў кіраўніком «Маладога фронту». Для многіх, я думаю, што это была такая пачатковая школа. Ясна, што потым былі свае рэчы. Тут 3 месяцы толькі курсы праходзілі. Далей уже чалавек сам выбірае свой шлях. Але гэта было вельмі цікава. То есть это 9 тэарэтычных заняткаў, 3 практычных. Выкидываем чалавека з парашутам, напрыклад, так сказаць. Просто вот даем яму такі-то пункт Беларусі. Ты на суткі камандзіруешся туды, збіраем там грошы. На той момант не было там фундацыяў, грантаў і так далей. Просто збіралі там свае грошы ў складчыну. Все, адпраўляем цябе, умоўна кажучы, там у малую Бераставіцу. Задача за суткі арганізаваць беларускую моўную дыскатэку, там просто вывесіць бел-чырвон-белыя сцягі, напрыклад, і так далей. Ну, круто, все добра. Зрабіць, так сказать, справаздачу праз сродкі масавай інфармацыі наперад. Все, і паехалі. Моладзі такая актыўнасць вельмі падабаецца. На той момант это было файна. І праўда, гэта пайшло. А давайте яшчэ трошку раней вернемся. І я спытаю, а як «Малады фронт» ствараўся, так? Як ствараўся «Малады фронт»? У 1996 годзе прайшлі акцыі за незалежнасць Беларусі. Тады таксама вот Лукашенко спрабаваў з'яднацца з Расіяй, нават заняць расійскі трон. То есть тады это было асноўная пагроза для Беларусі. Былі акцыі пратэсту. Таксама шматтысячныя. На акцыі там выходзілі дзесяткі тысячаў людзей. І на гэтай хвалі шмат моладзі пачало прыходзіць на сядзібу Беларускага народнага фронту. Там існавала маладзёвая фракцыя БНФ, так званая. Ну, это некалькі дзесяткаў чалавек на той момант было. На чале з дэпутатам Гарсавета Владимиром Нестером. В асноўным збіраліся і проста абмяркоўвалі падзеі. Але калі сотні людзей пачалі прыходзіць, просто вот народ, вот это БНФ, ён арганізаваў гэтыя акцыі, мы туды прыходзім,
спатрэбілася ну, просто вот праца, арганізацыйная праца з імі, спатрэбілася стварэнне новага руху. А як ви там опинулися? Як ви стали лідером Молодого фронту? Можна сказаць, што выпадкова з чалавечага пункту погляду, але збольшага гэта, канешне, было не выпадкова. Я тады працаваў пазаштатным карэспандэнтам у газеце «Знамя юнасці». Тата дапамог. Як бы уладкаваў там, ну, я пісаў туды артыкулы, тым ліку і па-беларуску. І ў нейкі момант у 95-м годзе, калі быў рэферэндум аб змене сімволікі, і бел-чырвон-белы сцяг быў адкінуты Лукашэнкам як дзяржаўны, ну, я напісаў артыкул у «Знамені юнасці» пра тое, як все-таки мы з гэтым не згодныя, беларуская моладзь будзе трымацца бел-чырвон-белага сцягу. Гэты артыкул выкінулі, то есть яго не паставілі. Ну, што ж, я тады здаў пасведчанне, раз так, вы не хочаце пісаць пра... Вы не хочаце друкаваць тое, што я пішу, я тады на апошні ганарар «Знамя юнасці» пайду куплю бел-чырвон-белы сцяг і буду хадзіць па вуліцы з ім. А дзе купіць? Ну, на сядзібе БНФ. Взяў двух сябраў, адзін з іх быў каталік, дарэчы, адзін з іх быў пратэстант. Вот мы так у трох, каталік, пратэстант і чалавек з праваслаўнай сям'і, я на той момант яшчэ не быў веруючы, але ну, так атаясамляў сябе чалавекам праваслаўнай культуры. Вот мы пайшлі туды набыць гэты сцяг. Убачылі зборку, якая там ёсць. Я застаўся. Мне даручылі беларускую культуру. Вот я там займаўся культурай да тых пор, пакуль не стала ясна, што ну, Паша, давай не толькі культурай, давай яшчэ. Займайся чым-небудзь. Адбыліся выбары, мяне выбралі кіраўніком маладзёвай фракцыі, ну, якую мы з сябрамі на той момант, там вже шмат было людзей, пра якіх. І зараз... Колькі вам тады гадоў было? 19 гадоў в 96-м годзе. Вось, 20 уже ў 97-м. У 97-м годзе мы абвясцілі, што это Малады фронт, і прайшоў першы з'езд Маладога фронту. Там уже збіраліся сотні. Все было вельмі цікава, гэта было, ну, не веду, в нечым это было параўнальна, напэўна, з 20-м годам, таму што шмат людзей на вуліцах, шмат такога натхнення, шмат святла і руху, і духу. Там, конечно, для моладзі гэта просто супер было. Раскажыце, як Зміцер Дашкевіч прыйшоў у Малады фронт? Гэта цікавая гісторыя. Зміцер Дашкевіч прыйшоў у Малады фронт на хвалі акцыяў. Гэта быў, здаецца, 2000 год. Да мне падыходзіць Евген Скочка, адзін з кіраўнікоў нашых, таксама кіраўнік дружыны, спартовага аддзела бяспека. На Малады фронте ён кажа: Паша, слухай, гэты хлопец мусіць падасланы. А чаго? Ну, паглядзі, як ён акуратна апрануты, так незаўважна, так сказать, пастрыжаны, і боты начищеныя. Ты ведаеш, у іх там, як бы, ну, так, чистить боты, это такая прикмета, что кепская. Ну, у нас огромная масса была неформалов, смаленных, паленых, волосатых, там, як бы, ну, можно себе уявить, что такое молодёвый рух протесту. И тут раптам такі акуратны, пастрыжаны, начищеных ботах чалавек. Так, добра, я тады іду праводзіць нейкую нараду з маладафронтаўцамі, а з метро кажу: а вы, малады чалавек, ну, пачакайце тут. Ён дачакаўся. Вяртаюся: чаму? Может, не давяраюць яму? Ну, ладно, добра, можа, сам отваліцца, калі не это самае. Калі мы там убачым, праявім яго сутнасць. Потым бачым, ну, нармальны хлопец, здаецца, класна, все, удзельнічае, размаўляе па-беларуску. Не, мусіць все-таки не тая прыкмета. Начищеныя боты не азначаюць, што чалавек з КДБ. І пераломным быў момант, калі, это было в 2003, здаецца, годзе, калі Зміцер ішоў з вялікім бел-чырвон-белым сцягам на дэманстрацыі «Дзень волі». Сітуацыя была такая. Мы ідзем па праспекце Скарыны, міліцыя пачынае нас папярэджваць: вот вы дойдзеце да вуліцы Варвашэні, і вас пачнуць браць. Калі вы апусціце сцягі і пройдзеце это скрыжаванне, ну, тут да плошчы Якуба Коласа, куды вы хочаце ісці, вы дабярэцеся, вы дойдзеце. Все будзе нармалёва. Ну, і мы так з фронту заміраемся. Добра, давайте мы апусцім сцягі на скрыжаванні, а пасля іх падымем зноў. Все будзе добра. Ну, і вот я хаджу, папярэджваю ўсіх пра эту сітуацыю, все партыйная дысцыпліна, пускаюць сцягі, все добра. Зміцер Дашкевіч адзін ідзе з вялікім сцягам. Зміцер, апусці сцяг. Это не сцяг. Як не сцяг? Это нацыянальная святыня. Не опущу. Зміцер, ну тут же просто зараз будут разгонять народ. Ты что? Партийный загад. Да, иди ты подали со своим партийным загадом. Так, ладно. На Варвашэні спецназ з суседніх вуліцаў высыпае, бяруць усіх.
Мы едем на Акрэсціна. На Акрэсціна всіх палітычных тады яшчэ кідалі в одну камеру. Вот сидим мы там з Дашкевичем. Думаю, ну, зараз я проведу партийную работу и патлумачу хлопцу. Что ж, вот все мы потрапили за гэта. Я кажу, Зміцер, слухай, ну ты уяўляешь, что вот за твайго одного сцягу мы загремели тут и сюды все, вся камера хором просто. Зміцер, молодец! Все правильно. Не трэба, значит, опускать сцяг нават на хвіліну. Ну, я зразумеў, что тут уже я памыляўся. І такія тактычныя хады і меркаванні могуць далёка завесці. Бо народ, ён са Змітром, аказаўся са Змітром. З тых пор Зміцер, як адзін з лідараў, таксама маладым фронце, ну і узначальваў свой час малады фронт. Я ведаю, што вы неяк лазілі з ім некуды вешаць сцяг і ледзь не ўгробіліся. Зміцер там просто показаў клас. Што гэта было? Ну, у нас была акцыя «Город наш». Мы падымалі бел-чырвон-белыя сцягі на ключавых кропках беларускіх гарадоў. Часам былі дзесяткі гарадоў. На Дзень Святого Валентина мы любілі это рабіць, на Дзень волі. Ну і просто абазначаць бел-чырвон-белымі сцягамі Христа, позначать вышыні понад Беларусью. Ну и для перспективных новичков у нас была такая рэч, проверка, то есть, ну, проверяем, наколькі здольны человек, наколькі он далёка можа, так сказать, пайсці ў змаганні. Проверим Змітра Дашкевича. Вот як ён повесіць бел-чырвон-белы сцяг. Кропку мы выбралі цікавую. Гэта было ў квартале, дзе дом друку знаходзіцца. І дом адным бокам выходзіць на вуліцу Сурганова, там Белапан, а другим бокам выходзіць на Савецкую Беларусію, Республіку, значит, ну, все дзяржаўныя выданні. І вось на гэтай пяціпавярхоўцы вывесіць сцяг. Праходзім, знаходзім пад'езд, падымаемся на дах, а зіма, да яшчэ там такая вот тыповая беларускае надвор'е, дах як шкло, а дах круты. Ну, в принципе, там выглядваем, я кажу, Зміцер, давай, добра, вешаем з гэтага боку на борціку, Савецкая Беларусія ўбачыць. Так сказать. Місія виконана. Да, все, місія виконана. Каже, ні, треба на самий дах, там маланка адвод, каже, я почеплю там. Я кажу, Зміцер, ну, слухай, я тебе проверяю, я кажу тебе, давай. Там же без страховки, без нічого. Абсолютно без нічого. То есть, ну, там сапраўды реально была магчымасць, а там 5-й паверх, высокие столі, там мы просто могли бы там и застаться. Вось, вылазим на дах. Ну, як я тут спасую? Давайте вылазим на дах. Я уже просто на пузе літаральна, значит, там спаўзаю на гэты дах. А Зміцер караскаецца на самы канёк, бярэ в одну руку торбу заплечнік свой, в другую сцяг, даволі вялікі быў сцяг, і балансуючы по гэтым коніку з аднаго боку просто скат і упасці, з другого боку тое самае, ён ідзе да этого маланка адвода, спакойна прывязвае там сцяг на вачох ва ўсіх там рэдакцыяў, значит, і мінакоў, і вяртаецца назад. Як мы спаўзлі, там яшчэ спаўсці была праблема, назад, в эту, значит, на гэтае гарышча. Да гэтага часу не памятаю, но реально это была одна з самых небяспечных у маім жыцці прыгодаў. Вот Зміцер просто показаў клас. Зміцер реально адважны хлопец, і дзеля Беларусі, дзеля сцягу Хрыста, ён просто гатовы рызыкаваць жыццём. Это яшчэ тады я зразумеў. БХД таксама важная частка вашага жыцця, і вось пакуль вы сядзелі ў зняволенні, на жаль, яны падзяліліся ці то на 2, ці то на 3 арганізацыі. Што вы пра гэта ведаеце, што вы пра гэта думаеце, чаму так атрымалася ўвогуле? Я ўжо размаўляў з тымі, хто на адным баку, з тымі, хто на другім баку і на трэцім. Праца, якую вялі супраць БХД, спецслужбы, у тым ліку, дала плён. Там было некалькі скандалаў, наўпрост звязаных са спецслужбамі. Я так зразумеў, што БХД помсцілі за тую працу і той поспех, які быў у яе ў Беларусі яшчэ до 2020 года. Бо шмат якіх служыцеляў царквы, шмат якіх іерархаў яшчэ тады КДБ папярэджвала, што заўгодна, толькі не БХД. З БХД не звязвайцеся. Бо калі ёсць палітычная сіла, якую падтрымліваюць цэрквы, прычым не толькі праваслаўныя, альбо асобна касцёл, альбо асобна пратэстанты, а ўсе цэрквы, гэта азначае шырокую хрысціянскую дэмакратыю, якая ў Беларусі 600 гадоў была кіруючай сілай. 600 гадоў беларускай гісторыі хрысціянскія дэмакраты кіравалі Беларусю. Это быў залаты век Беларусі. Полацкая веча, на той момант это былі хрысціяне і дэмакраты. Вечавая хрысціянская дэмакратыя. Великое княство – это шляхетская демократия. Так само христианская демократия, потому что, ну, шляхтич и неверующий – это тогда было просто выключение. Магнаты будовали церквы, костелы, молитовные домы по всей Беларуси.
І нават у пачатку 20-го стагоддзя, калі адбываліся першыя за многія дзесяцігоддзі выбары, это былі выборы ў расійскую дзярждуму пасля маніфеста 1905 года, які быў вымушаны абвясціць расійскі цар Мікалай II, у сакавіку 1906 адбываюцца першыя свабодныя выбары. І ў Беларусі в 35 акругах, так, палову галасоў, то есть палову месцаў забіраюць хрысціянскія дэмакраты з канстытуцыйнай каталіцкай партыі Літвы і Беларусі. Каталіцкія святары, каталіцкія вернікі. То есть уявіце сабе, Беларусь знаходзілася пад акупацыяй з канца 19 стагоддзя. Першыя свабодныя выбары, і просто вот як трава з глебы, просто як там тарфяны пажар, бах, хрысціянская дэмакратыя. Ні бальшавікі, значыць, ні там, я не ведаю, якія-небудзь там не расійскія шавіністы, не меншавікі, не эсеры, а вот хрысціянскія дэмакраты. Таму патэнцыял хрысціянскай дэмакратыі ў Беларусі ён велізарны. Это мацярык беларускай палітыкі. І, безумоўна, вот, як у Нямеччыне хрысціянскія дэмакраты – это основа, так сказаць, там, пасля вайны это основа просто дзяржаўнага будаўніцтва. Як у многіх краінах Европы хрысціянскія дэмакраты это основа правацэнтрысцкага спектру. Это просто адна з асноўных альбо асноўная партыя. Так і ў Беларусі. Мы ў гэтым сэнсе не выключэнне. Мы хрысціянская краіна, хрысціянская дэмакратыя для нас абсалютна натуральная. Дык вось гэтага баяліся і баяцца. Это баяліся і баяцца ў Маскве. Это баяліся і баяцца тыя, хто хочуць трымаць Беларусь. Тыя, хто хочуць там выкарыстоўваць Беларусь. Але просто што мне здаецца, што ў Беларусі ўвогуле як бы партыйны рух не надта папулярны, бо можете самі сказаць, колькі было чальцоў у БХД ў найлепшыя часы, так? То бок просто людзі ведаюць, што там ёсць Лукашенка і сэнс змагацца за ўладу, мізэрны, тому што мы ведаем, чым гэта сканчваецца для ўсіх, хто спрабаваў выступіць супраць яго, так? Гады зняволення, зламаныя там лёсы і так далей, і так далей. І то бок у гэтым сэнсе, мне здаецца, што Лукашенка па праўдзе наўрад ці бачыў пагрозу ў партыйным руху. Хаця зараз ён там все партыі разагнаў пасля 20-го года, нават тыя, што былі. Тут гаворка нават не ў партыі, то есть гаворка не ідзе пра партыю беларускай хрысціянскай дэмакратыі, бо это толькі частачка. Это можа быць там просто нейкі пэўны цэнтр крышталізацыі в нейкай пэўнай прасторы, не больш. Але гаворка ідзе пра саму ідэю хрысціянскай дэмакратыі. Я чытаў ужо ў турме, як хтосьці з замежных аглядальнікаў сказаў: слухайце, які патэнцыял у беларусаў хрысціянскай дэмакратыі. І яны нават на акцыях пратэсту ідуць толькі на зялёнае святло. Пратэсты былі падкрэслена мірнымі. Я таксама бачу ў гэтым беларускі менталітэт, частку беларускага нацыянальнага характару. І калі з'яўляецца магчымасць, вот як у 1906 годзе, аб'явілі выбары, вот цар просто взяў, вымушаны быў аб'яўляць свабодны выбар. Такое ж у Беларусі адбывалася ўжо. То есть, в канцы 20-го стагоддзя таксама Народны фронт, Беларускі народны фронт – это сутнасна хрысціянская дэмакратычная плынь. Тады таксама вымкнула хрысціянская дэмакратыя. Зенон Пазняк выходзіць і кажа: не кілбасы мусім шукаць, а Бога. Это тое ж самае, што складала 1000 гадоў сутнасць Беларусі. Сама гэта ідэя, не так партыя, не так просто там нейкая шыльда ці арганізацыя, а менавіта сама ідэя дэмакратыі на хрысціянскіх прынцыпах, народная хрысціянская дэмакратыя, яна і ёсць палітычнай надзеяй для Беларусі, я ў гэта веру. Частку з гэтага спрабавала ўвасобіць у сабе БХД. Тое, што зараз яна раз'яднаная, я думаю, гэта часова. У вашых планах з'яднаць іх? Я думаю, што ўсё прыйдзе да яднання, і не толькі БХД, прыйдзе да яднання і плынь тых, хто сёння супрацьстаіць, скажам, у беларускім спектры, там хтосьці больш радыкальны, хтосьці больш незадаволены. Паўтарусь яшчэ раз, наша незадаволенасць – это просто прыкмета перфекцыянізму, это прыкмета таго, што мы імкнемся да ідэалу. Але трэба дакладна разумець, свет вакол жорсткі. Свет вакол толькі выглядвае там шчылінкі, Расія выглядвае шчылінкі, рэжым выглядвае шчылінкі, куды б забіць кліны. Альтэрнатывы адзінству беларускага руху няма. Я просто мару пра тую Беларусь, у якой беларускія лідары дзейнічаюць суладна. Не абавязкова пры гэтым трымацца адной пазіцыі. У вас одна пазіцыя, працуеце паводле яе, вы лічыце, што трэба так, правільна так, рабіце гэта, але каардынуйцеся паміж сабой. Ні ў якім разе, асабліва публічна, не, так сказаць, не супярэчце адзін аднаму.
тады гэта будзе працаваць, тады гэта будзе моцным. Можу спытаць таксама пра вашага паплечніка Яўгена Дудкіна, які, пакуль вы сядзелі, прызнаўся, што ён быў агентам, прычым добраахвотна, прычым ледзь не са студэнцкай лавы. Што вы пра гэта думаеце? Ну, што пра гэта думаю? Гэта такі вельмі цяжкі асабісты выбар для маладога чалавека. Я нават, просто не ўяўляю, мне не ўмяшчаецца ў галаве, як можна добраахвотна ісці на супрацоўніцтва са спецслужбамі. Тым больш ведаючы, што адбываецца. Тым больш такой сітуацыі, калі рэальна проста ідзе вайна. Зараз у свеце ідзе вайна не толькі в Украіне, вайна ідзе ва ўсім рэгіёне. І рабіць вот такі выбар, пасля гэтага публічна прызнавацца, все роўна дзейнічаць. Калі спецслужбы взяли тебе на крючок, так сказать, то тут есть два выбора. Альбо ты это адразу открываешь, альбо ты просто сыходишь з палітыкі. І в тым, і в другім выпадку шлейф застаецца. То есть дзейнічаць пасля гэтага вельмі цяжка. Там выключныя выпадкі ёсць і ў беларускай палітыцы, таксама, беларускай гісторыі. Я не ведаю, калі пакаянне сапраўды шчырае, і калі чалавек сапраўды шчыра хоча прынесці карысць Беларусі, это будзе бачна па пладах. Пакуль я, напрыклад, не сустракаўся і не думаю сустракацца з Яўгенам. Калі Яўген захоча сустрэцца, я паслухаю ягоную гісторыю, пагляджу яму проста ў вочы. Але я думаю, што тыя, хто працуюць супраць Беларусі, яны шукаюць, яны складаюць псіхалагічныя партрэты, і яны пацэльваюць і выцэльваюць тых, хто зламаецца, тых, хто паддасца. Трэба быць вельмі асцярожнымі, пільнымі в сваім асабістым жыцці. Трэба разумець, калі ты взяў на сябе ношу, там свяціць для іншых, што тут проста будуць паляваць, будуць пільнаваць. Я ведаў Яўгена па магілёўскім БХД, пасля ён пераязджаў у Гародню, сюды, ў Польшу. Тады ён проста рабіў ўражанне талковага маладога актывіста. Нічога падобнага падумаць я не мог. З другого боку, чалавека, чалавечая душа. Пацёмкі. Складана. Як, па-вашаму, увогуле, якую адказнасць мусіць несці агент? Агент? То есть чалавек, который калісьці працаваў супраць... На карысць спецслужбаў. На карысць спецслужбаў. В юрыдычным плане гэта, хутчэй скажуць, юрысты. То есть я не могу зараз... Хутчэй маральную. Маральную, безумоўна, гэта аднаўленне пашкоджанага павінна быць. То есть калі ты разумееш, што ты разбурыў шмат што, разбурыў людскія лёсы, трэба класці сваё жыццё на тое, каб аднавіць давер, каб аднавіць, там, я не ведаю, страты, якія панеслі людзі. То есть тут на гэтым жыццё не заканчваецца, дарэчы. Многія беларускія дзеячы былі змушаныя ісці на супрацу са спецслужбамі, але пры гэтым яны адкрываліся сваім паплечнікам. Яны, не знаю, можна з гістарычнай беларускай хрысціянскай дэмакратыі прывесці прыклад беларускіх ксяндзоў, гераічных беларускіх ксяндзоў. Іх проста вербавалі, а шантажавалі такім чынам, можа быць, і зараз такіх прыёмаў, так сказаць, няма. Адкрываліся касцёльнаму кіраўніцтву, спрабавалі працаваць за Беларусь у любых умовах. Лёгка, канешне, зараз сказаць, што там ці Наталя Арсеньева, там ці, напрыклад, Адам Станкевич, так вот была нейкая гісторыя, да, допыты там падпісвалі, не падпісвалі. Не мне судзіць, але я думаю, што ў гэтай сітуацыі таксама можна застацца чалавекам, таксама можна адолець гэта верай і працай, і сваім плёнам проста давесці, што насамрэч твой выбар – это не здрада, а твой выбар – гэта праўда. Хочу таксама спытаць ваше меркаванне пра сённяшняга Зянона Пазняка, так? Таму што ён акурат паўсюль бачыць агентуру. Як вы ставіцеся да ягонай ролі цяпер? Наогул, Зянон Пазняк – это гістарычная асоба для Беларусі. Калі б Зянон Пазняк, як зараз многія кажуць, вот гэта было б нешта такое, знаеце, там, шкоднае для Беларусі, мы б зараз ужо пра Зянона Пазняка не чулі. Беларусы бы яго забылі пару пакаленняў таму. Ёсць шмат крыўднага, ёсць шмат, канешне, людзей, якія прост наўпрост абвінавачаныя, так сказаць, якія проста пазбаўленыя даверу з боку Пазняка. Але гэта выдаткі той ролі, якую Пазняк на сябе ўзяў. А роль гэта такая. На мой погляд, Зянон Пазняк гэта такі абсалют
нацыянальных інтарэсаў і, калі нават хочаце, нацыянальнага эгоізму у палітыцы. В аснове любой дзяржавы ёсць людзі, якія зробяць усё і любым спосабам, любым метадам будуць адстойваць нацыянальны інтарэс. Шмат у чым дзяржаўныя структуры тых дзяржаваў, якія мы паважаем, дзяржаваў свабодных, дзяржаваў развітых і багатых, трымаюцца вось на такім, так сказаць, вот, нацыянальным эгоізме, як дзяржаўнай палітыцы. У нас, у беларусаў, мы зараз фактычна не маем, мы пазбаўленыя вот уласнай дзяржавы, у якой мы маглі б дэмакратычна развівацца, але у нас ёсць вот это нацыянальны інтарэс. І калі Зенон Пазняк яго бачыць, ну, гора таму, хто не бачыць, так сказаць, нацыянальнага інтарэсу в той ці в іншай сітуацыі. Пазняк шмат прарочыў, это прароцтвы збываліся. Пазняк шмат казаў крыўднага і непрыемнага, пра што пасля все пагаджаліся, слухайце, ну, мусіць, оно так і ёсць. Пазняк шмат разоў казаў пра вайну з Расіяй. Ну, смяяліся, да, это ж 20-е стагоддзе, ну, якая вайна з Расіяй у наш час. Зараз ідзе паўнамаштабная вайна з Расіяй. Зенон пра гэта казаў кожнага разу. Яму таксама казалі, што ён фанатык, яму таксама казалі, што гэта непапулярна, беларусы гэтага не прымуць, трэба было спачатку так, а потым гэтак. Ну, вот Зенон – это полюс. На полюсе холодна, там вот людзі не жывуць, але гэта полюс. Ну, на Зенона трэба аглядвацца, як на габарытай машыны. Калі вы не хочаце зачапіць сцяну, вы таксама аглядваецеся на тое, што гаворыць Зенон. Я не хочу абсалютызаваць, я не хочу, там, скажем, ніякім чынам пакрыўдзіць людзей, якія ў свой час там былі, можа быть, там пакрыўджаныя, альбо, можа быть, там дзесьці неакуратна зачэпленыя, там, скажем, рэплікамі Зенона. Мне самому часам прилятала, так сказаць, ад Зенона Пазняка. А вам за што? Часам там па-расейску паразмаўляў, паказаўшы, што я магу размаўляць там з людзьмі на той мове, якую яны разумеюць. Часам просто за неправільную, да, это, до речі, у 2004 годзе была просто, ну, неправільная пазіцыя. На рэферэндуме аб падаўжэнні паўнамоцтваў Лукашэнкі у мяне быў плакат «Я галасую не». То есть, значит, что я иду на этот референдум. Я иду на этот референдум, и я голосую. Ну, какие референдумы у нас могли быть у той час? Я хотел попрацаваць з людьми, я хотел им довести, но в реальности атрымаецца, что я удзельнічаў у чужой гульні. У гульні з, якая в 2004 годзе кепска скончылася. І Зенон тады просто сказаў, что это нельга рабіць. Это нельга рабіць, это помылка. Теперь я разумею, что это так. Але з іншага боку, Зенон гэта не пра тактыку, манеўры, нават не пра лепшы шлях у палітыцы. Зенон это пра стратэгію ў палітыцы. Можаш паслухаць яго і вырашыць, а як будзе лепш у гэты момант. То есть можна дзесьці, так сказаць, зрабіць, каб было не так крыўдна ці балюча, не так шмат людзей страціць. Так што Зенон, ну, я б нават сказаў, што ён не стаіць у шэрагу просто там нейкіх людзей ці там актараў беларускай палітыкі. Зенон это з іншай катэгорыі. То есть это вот национальный пророк, это национальный интерес, это абсолют, на які трэба аглядвацца, калі ты хочаш разумець, што патрэбна Беларусі. Пазняк это адчувае, ну, вельмі востра. Метады, якім карыстаецца, да, я згоден, но я бы так не рабіў. Але я не магу яго асуджаць, таму што я не Пазняк, і ён пачаў змагацца за Беларусь, калі я яшчэ пешшу пад стол хадзіў, так сказаць. І Зенон да гэтага часу застаецца. Вот это феномен. Моя мара, каб Зенон, Светлана, Маша Колесникова, Павел Латушка, каб усе разам працавалі на Беларусь, каб усе разам, кожны на сваім месцы, каардынаваліся і дасягалі беларускага поспеху ў беларускай гісторыі. Сябры, калі ласка, падтрымайце нас лайкам ці каментаром, таму што дзякуючы гэтаму нашыя відэа становяцца больш заўважнымі на платформе і больш беларусаў змогуць пабачыць гэта інтэрв'ю. Мы будзем вам за гэта вельмі ўдзячныя. Гэта сапраўды працуе. Вы згадалі рэферэндум 2004 года. Акурат тады Лукашенко дазволіў сабе пераабірацца бясконцую колькасць разоў на крэсла прэзідэнта. І пасля таго вы загрымелі таксама за краты і адправілі вас на некалькі гадоў, саслалі на такую глыбокую полачыну за 5 кіламетраў ад мяжы з Расіі у паселішча Малое Сітна. Так, і вы адтуль пісалі такія нататкі ў нашу ніву пра сваё жыццё там, пра герояў, якіх вы там сустракаеце, апісвалі быт. Што вы тады зразумелі пра Беларусь, пра беларусаў? Найперш я акунуўся ў вёску. Гэта было абсалютна іншае асяроддзе. Я-то рос і вучыўся ў горадзе.
І раптам я трапляю в забытую, закінутую вёску, дзе многія рэчы выглядаюць у абсалютна іншым святле. Вёска занядбаная, людзі дэзарыентаваныя, там іх каша ў галаве, але прабліскваюць такія рэчы, якія з горада не ўбачыш. Это як выязджаеш з горада, каб паглядзець на зоркі. У нас з жонкай ёсць файная традыцыя. Мы ў жніўні месяцы, калі зоркі падаюць, выязджаем, напрыклад, там пад Заслаўе кудысьці, или Дзімбек. Падаюць зоркі. Дык вось там было падобнае. Просто ты бачыш беларусаў, ты бачыш могілкі, на якіх могілках яшчэ з часоў рэвалюцыі нашчадкі белых і чырвоных выдрапваюць вочы на надмагіллях, то есть ідзе помста, ідзе змаганне тых, хто папаў пад чырвоныя рэпрэсіі, так? І тых, хто выбраў там быць з уладай. Ты бачыш мужикоў, які выкопваюць кабелі, значыць, з зямлі жывуць за кошт там здачы металалома, якія возяць кантрабанду і там глушаць рыбу. Ты разумееш, што Беларусь это глыбей, чым тое, што ты ўяўляў. Ты разумееш тут і гісторыю, ты разумееш і чаму мы такія. І гэта была, канешне, такая добрая школа. Вот Бог паказаў, якія беларусы ёсць. Тыя лісты з лесу, я сам для сябе фармуляваў нават многія рэчы, на якія проста не звяртаў увагу. Можа быць, таму гэта было свежа і цікава тады. Якія беларусы? Глыбінныя беларусы? Якія беларусы? Потому что там вы шмат описываете, там и вы отказываете на пытанне, чому яны там не падтрымліваюць апазіцыю, ці чому яны супраць Лукашэнкі, што яны нікому не давяраюць, што яны такія вось самі ў сабе нікому не вераць, у лепшае жыццё таксама не вераць, таму што няма веры ніякой уладзе, вся ўлада толькі пра сябе дбае, а не пра народ. Слушна, беларусы глыбокія. Мы лясныя людзі, мы інтраверты. Калі беларус у лясным гушчары адбудоўваў сваё жыццё, то любыя там шолахі, любыя падазроныя нейкія гукі ўспрымаліся як варожыя. Беларус замыкаўся ў сабе, і беларус фармаваўся сапраўды як чалавек глыбіні. Мы паглядзім на ўсіх нашых суседзяў, там расейцы это шырокія душы, да? Полі, стэп, там безмежжа, вот Расей. Украіна это стэп. Это таксама экстраверты, яны адкрытыя. Палякі, людзі поля, тое самае. А вось беларусы і, дарэчы, нашы суседзі літоўцы это лясныя людзі. Мы глыбокія. Іншыя народы гарызантальныя. То есть яны развіваюцца ў супольнасці з падобнымі сабе, яны развіваюцца ў шыркі, а мы, беларусы, альбо ў гару, альбо ў глыбіню. Адсюль беларускія геніі, которых не маглі нарадзіць нават проста нашыя суседзі. Прарок Расеі это Дастаеўскі. Ён родам з Беларусі. То есть чалавек, які глыбей за ўсё зразумеў рускую душу загадкавую, так званую, это беларус. Міцкевіч, на якім стаіць, так сказаць, Польшча, Сенкевіч, Манюшка, то есть людзі, якія зрабілі Польшчу Польшай. Это беларусы, это нашы геніі. Касцюшка ўзначаліў паўстанне ў той час, калі палякі проста адмовіліся. Беларус Касцюшка выйшаў наперад і сказаў: я гатовы. Мы такія, то есть мы людзі глыбіні. Па-другое, беларусы вельмі патрабавальныя. У беларуса вельмі высокія патрабаванні да жыцця. Я пра гэта ўжо казаў. Мы такія ідэалісты, мы хочам дасягаць вельмі высокага. Мы не задаволеныя жыццём, мы не задаволеныя самі сабой. То тое, што я зараз бачу, напрыклад, у асяроддзі людзей, якія апынуліся на чужыне, не задаволеныя самі сабой. Ад самазадаволенасці мы не памрэм, не вымрэм як народ. І дзякуй Богу. Это просто паказвае, які высокі ў нас патэнцыял. І тое, што беларусы імкнуцца глыбока все асэнсаваць, тое, што беларусы імкнуцца да неба, а ў маім разуменні это яны імкнуцца да Бога. Это все вельмі класныя рэчы. Вот беларусы вывели чалавецтва ў космас. Разам з рускімі амерыканцамі беларусы в тройцы нацыяў, якія цялкоўскі з роду шляхцічаў, цялкоўскіх. У Каралёва, стваральніка ракетаў, сваякі з Магілёва. Значыць, я ўжо маўчу, Гагарин на Смаленщине хадзіў у беларускую школу, хлопчык-лётчык, любимы верш у дзяцінстве Янкі Купалы. Я ўжо маўчу пра ўсіх астатніх, там і Клімука, і та-та-та-та-та-та-та. Косберг, які стварыў ракетныя рухавікі, Барыс Кіт, які вывеў шатлы, спейс-шатлы ў космас. Это беларусы. Беларусы — это людзі неба. Беларусы — это людзі здольныя сягнуць вельмі высока. Часам нават проста вышэй, чым іншыя.
І нам трэба перастаць думаць, што мы такія, нас тут пакрыўдзілі, мы забітыя, мы дробненькія, нас тут з намі кепска. Да, сябры, в рэальнасці 100 гадоў назад беларусаў маглі проста выкінуць за мяжу, яны тут асіміляваліся альбо паміралі. Всё. То есть не было іншага выйсця. Цяпер ёсць салідарнасць, цяпер ёсць разуменне таго, што мы вернемся ў Беларусь. То, што Беларусь – это ключ да развалу расійскай імперіі, я перакананы і да гэтага часу. Лёсы расійскай імперіі вырашаліся ў Беларусі. Нават взяць апошнія, там, не ведаю, 100 гадоў, калі мы возьмем, яшчэ пачынаючы з таго, што цар Мікалай II сидзеў у Беларусі перад тым, як развалілася Расія, в стаўцы ў Магілёве, ён са стаўкі ў Магілёве паехаў. Піцер і там выракся прастолу. Калі мы пабачым, што лёсы 1917 годзе, нават лёсы рэвалюцыі важыліся тут, урад Чарнова эсэраўскі ствараўся там пад Быхавам, таксама вакол Магілёва як палітычнага цэнтра тады. Калі мы ўбачым, што лёсы вайны важыліся ў Беларусі, лёсы Другой сусветнай вайны, падчас першых месяцаў, калі наступалі немцы, падчас аперацыі Багратыён, якая зламала там хребет Гітлеру, это таксама вызначалася ў Беларусі. Калі мы ўбачым, што ў Белавежскай пушчы, не дзе-небудзь, а менавіта ў Белавежскай пушчы былі падпісаны віскулёўскія пагадненні, быў развалены Савецкі Саюз, это менавіта ў Беларусі. І менавіта ў Менску, не дзе-небудзь яшчэ аднавілі штаб-кватэру СНГ, мы зразумеем, што ў Беларусі, як у кропцы, сыходзяцца вось гэтыя, так сказаць, лёсы расійскай імперіі. РСДРП, камуністычная партыя, якая потым будзе валодаць там паловай свету, стваралася ў Беларусі. Домік першага з'езду РСДРП, ён на плошчы Перамогі да гэтага часу. То есть в Беларусь просто Господ паказвае, вот тут будзе вырашацца лёс расійскай імперіі. І я перакананы в тым, што беларусы, глыбокія беларусы, веруючыя беларусы, беларусы людзі культуры, яны ўрэшце рэшт спрацуюць у гэтай місіі збавіць Расію ад яе ўласнай цемры. Перакананы, што гэта будзе. І перакананы ў тым, што нам трэба працаваць менавіта ў гэтым кірунку найперш. А што адбывалася ў калоніі ў першыя дні вайны? Яшчэ перад вайной было некалькі такіх раскатаў грымотаў, умоўна кажучы. Там забегала адміністрацыя. На дзень 23 лютага сабралі ўсіх у актавай зале. У нас, напрыклад, у атрадзе начальнік прыйшоў і сказаў, што мы павінны быць гатовы абараняць сваю родную зямлю. Все так і агаломшаны, так сказаць. І просто вот так, з такім настроем, маўляў, што літаральна заўтра. На заўтра пачалася вайна. А мы хто? Вы? Зняволеныя? Зняволены, да. Ну і все просто былі ў шоку. А як? А што? На праверцы, стаім на праверцы, там доўга стаім, чакаем, пакуль прыйдзе міліцыянер, то есть правесці ўлік, і раптам цёмна, ужо, зіма, цёмна, і на небе чарада такіх, светлых кропак, Starlink. Все глядзяць, просто вот такая чарада зорак такая пролетае. І тут хтось говорить, вайна. Мы зразумелі, што спадарожнікі манітораць тэрыторыю Беларусі, як, куды войскі ідуць і так далей. Чуткі пра гэта, канешне, былі. Тэлевізар пра гэта пастаянна гаварыў, што не будзе. Расійскі тэлевізар маецца на ўвазе, канешне. Вось. І все гэта было такім моцным прадчуваннем. Вось. Але, канешне, калі сама вайна пачалася, вот вериш, не вериш, это ёсць, даволі рэзка падзяліліся па пакаленнях. Зняволеныя. Груба кажучы, можна сказаць так. Старэйшае пакаленне, забойцы, тыя, хто сидзеў за забойствы, алкаголікі, тыя, хто, там таксама ёсць адпаведны артыкул, за п'янства, Расія, маладзейшыя, наркаманы, спартсмены за Украіну. Частка людзей не вызначалася, але было бачна, конечно, што такую агрэсію, якую показала Расія, яны не чакалі, яны яе не ўхваляюць. Мы, беларусы, это не тыя людзі, якія будуць нават з рускім мірам у галаве падтрымліваць вайну супраць суседа. Таму я б сказаў, што все-таки большасць была супраць гэтай вайны, большасць не падтрымлівала Расію, не гледзячы на тэлевізары прамывання мазгоў. Вось, я там пару разоў нават в актавай зале калоніі і ў атрадзе выступіў, выказаўся пра гэта. Конечно, прилетела за гэта пасля. Просто публічна выказаліся. Так, я просто сказаў, што это агрэсія.
ішла гаворка про тое, што там давайте абмяркуем, значит, як нам быць падпальшчыкамі вайны, давайте судзіць Зеленскага. Я кажу, слухайте, прабачце, давайте, можа, подумаем про то, як Пуціна судзіць, таму што хто на каго напаў. Ну вы што? Вось, ну, ясна, што пасля этого былі наступствы. Якія? Якія наступствы? Там пачалі, так сказаць, як это называюць на турэмным жаргоне, абезжиріваць. Што гэта значыць? Это значит пазбаўляць спатканняў, пазбаўляць базавых велічыняў, рабіць злоснікам, ну і врэшце-рэшт афармляць у ШИЗО, пасля у ПКТ і ў турму. То есть вот этот шлях у мяне пачаўся якраз таки з 22 года, з весны 22 года. Не толькі гэта, там было яшчэ пару рэчаў, то есть я неасцярожна, правда, неасцярожна там выказаўся у прысутнасці таварышаў, якія ўсё дакладваюць. А што вы сказалі? Ну, там ішла гаворка і пра Беларусь, там ішла гаворка пра тое, што ўрэшце рэшт мы будзем вольныя, там ішла гаворка пра тое, што мы палітычныя зняволеныя, сидзім за гэта. Это ўсё дакладваецца начальству. То есть там тыя словы міма не праходзяць. Вось. І давялося нават там у прысутнасці магілёўскага абласнога кіраўніка, яны прыехалі з нейкай камісіяй, кажуць, ну што, з жоўтымі біркамі у нас тут хто, палітычная нейкая жанчынка пытаецца? Я кажу, так, палітычная. Я гляжу уже там начальник колонии, начальник областного управления. Чик, стойку уже, так сказать. Так а что треба было казаць? Не, там все. Просто жоўтенькие? Доклад рабіць. Доклад трэба рабіць, што так і так асуджаны за тое, тое. Я разумеў, што за гэта пацярплю. Я разумеў, што могуць пацярпець і тыя людзі, з якімі там бачуся ці сустракаюся, тому што там это звычайныя рэчы. Вось, ну, але прынамсі выказаўся. Ну, вот пасля вот чарада, там чалавека не просто, так сказать, вот мы тебе один раз там оформим, порушение, там, ці ШИЗО и так далее. Там целый комплекс уключается одразу. То есть человека рыхтуюць уже до жыцця ў крытай турме, человека рыхтуюць до того, что ён не будзе там мець, может быть, нейкіх там ці званкоў, ці лістоў, ці стасункаў. Но мяне яшчэ пабаиваліся трошки кранаць, по крайней мере, першы час, тому что адвакат, тому что вядомасць іншых людзей, іншым людзям прылятала больш. Вы казалі, што татальнае сачэнне за вами было арганізавана. Як гэта выглядала? Ну, в атрадзе ясна, што там некалькі вачэй просто вісяць на табе, сочаць за тое, з кім ты размаўляеш, што ты камусьці перадаеш, все гэта дакладваецца, все гэта записываецца. Але в найбольшай ступені это выяўляецца, конечно, ў турме альбо ў камеры. Калі ты просто сидзіш, вот ёсць камера над табой, ёсць людзі, якія сядзяць з табой, і тут з якім выразам твару ты чытаеш газету, напрыклад, з якім выразам твару ты глядзіш на партрэт Лукашэнкі на першай старонцы. Выраз твару, сур'ёзна? Сур'ёзна выраз твару. Калі я малюся, напрыклад, вусны варушацца, спрабавалі счытаць з вуснаў. То есть пра што малюся, праз паўгадзінкі перапытваюць, ну, як бы так, пра тыя рэчы, пра якія я малюся. Пачынаеш маліцца абсалютна безгучна, таму што разумееш, што тут просто пільнуюць і пільнуюць як бы канкрэтна. Отправляли там по 10, по 12 сторонок хронологии. Просто вот день як ідзе. Дзе што сказаў, дзе як сябе павёў, дзе як выглядае. Отправляли в оперотдел. Ну, брату пишу там, напрыклад, альбо там пишу родным. Ну, да, разумею, конечно. Ага, так и поверю. Я ведаю эту схему, то есть они просто отправляют это все. Вот сидишь ты и 3 человека с тобой у камеры, напрыклад. Праца. У кожного там своя, так сказать, роля. Ну, так, оперотдел працуе. Што сказаць? То есть тут это іх работа. Яны за это атрымліваюць грошы. Яны сярод тых людзей, якія сядзяць у турме, выбіраюць здольных. Нельга сказаць, што там сидзелі нейкія дурні. То есть там разумныя хлопчыкі былі, якія, ну, зрабілі свой выбор. А якія яны плюшкі затрымлівалі за гэта? Плюшкі, ведаеце, там все адны і ты ж. Побач з табой пасадзяць якіх-небудзь следчых, то есть тых, у кого есть следства, кому могуць ісці перадачы, і праз іх можна будзе выцягваць. Там знаёмяцца хлопцы з дзяўчатамі, выцягваюць кілбасу, курыва, каву, гарбату там, и так далее. Все, есть забеспечение. Вот мы посадим тебе таких-то людей. Вот такая плюшка. Зводим на звонки там, и так далее. Ну, нам здаецца, что это, ну, подумаешь, вот за такую сачавічную полевку продать першародство, так сказать. Ну, як это может быть? В турме на многие речи там люди глядят по-іншаму и спокойно это робят, так сказать. Это, на жаль, целая генерация людей в турмах, у колоніях, якая ўжо
супрацоўнічае вось такім чынам. Ну, само сабой, што это, там, на гэта агідна глядзець, это трэба цярпець. Але я гэта ацэньваў трошкі па-іншаму. Я разумею, што ў гэты момант Бог мяне шліфуе, габлюе, рыхтуе да таго, што будзе ў мяне ў жыцці пасля. У мяне кожная адсідка – это просто Божий універсітэт. Это курс Божого універсітету, это школа. Значыць, мне трэба рыхтавацца да таго, што кожная увага, любое лишнее слово, так сказать, любы там лишний позірк, ну, трэба адчуваць. А вы не спрабавалі з імі гаварыць, вот, паразмаўляць, што, ну так нельга рабіць, так, што Бог усё бачыць. Бог усё бачыць. Пра гэта, канешне, я казаў. І тое, што Бог усё бачыць, это было першае, што я казаў, як толькі бачыў, так сказаць, ну, відавочныя рэчы станавіліся нейкія. Ну, але, скажем, рабіць там нейкі скандал ці канфлікт, это азначае, што ты зараз паедзеш на сутак 10, магчыма, не на 10, а магчыма, на 50 нават, да, ты стварыў канфлікт. Там, канешне, будуць біць сябе ў грудзі, адмовляць, не, ты што, да я... За такія рэчы сапраўды в турме прылетае. І калі ты працуеш на адміністрацыю, ну, асуджаныя ставяцца да гэтага вельмі кепска, само сабой. Таму не, да ты што, да как, да ты што наезжаеш? Да ты знаеш, што за гэта бывае, да ты аб'ясні, да ты патлумач. Вот уже канфлікт. Таму добра, я ўжо ведаю гэтага чалавека, я пацярплю, Божа, калі ты лічыш, што ён павінен, так сказаць, падшліфаваць мяне, я павінен навучыцца цярпенню, я павінен, так сказаць, убачыць нейкія грані чалавечага характару, якія мне спатрэбяцца ў далейшым жыцці. Добра, я тады сачу, таксама назіраю. Я таксама гляджу, як пісьменнік. Вось. Тое, што я вынес у галаве, так сказаць, з турмы, з калоніі, думаю аформіць некалькі кнігаў і спадзяюся, што там многія з гэтых рэчаў знойдуць сваё адлюстраванне. Хачу таксама спытаць, ці не змянілася ваша стаўленне да геяў пасля апошняй доўгай адсідкі, таму што гэта сапраўды выкарыстоўваецца супраць палітычных як інструмент ціску і рэпрэсій. Ну і ўвогуле, ведаеце, з майго пункту гледжання гамафобнасць, яна дапамагае карнай сістэме, тому што калі б у грамадстве не было нейкага стаўлення там да геяў, то і не было б над чым будаваць вось гэтую каставую сістэму ў турме. Ці я памыляюся? Знайшлі б над чым пабудаваць. Знайшлі б над чым пабудаваць, і там гаворка нават не ў геях ці гамафобнасці, у так званы нізкі статус заганяюць людзей, якія там не маюць, ну, дачынення. Менавіта. Да, абсалютна. Таму тут хутчэй гаворка не пра гэта. Стаўленне, разумееце, у мяне стаўленне біблейскае. То есть я павінен шкадаваць і любіць кожнага чалавека. У гэтых людзей, ну, вось такая праблема. То есть яны вот так бачаць сваё жыццё і сэнс жыцця, яны так бачаць каханне, ну, што ж, я могу толькі шкадаваць і маліцца за іх. Ясна, што я, ну, не лічу, там, скажем, вот, абавязковай грамадскай нормай для Беларусі гей-парады, то само сабой. То есть я бы, напрыклад, іх не вітаў. То есть я лічу, што, ну, калі у вас ёсць такія там перакананні, ну, што ж, добра, а калі не вы былі паказваць прэзідэнтам і не выказваць прыходзілі іх. б яны, каб ладзіць маршы, дазвалялі б? Ну, ведаеце, я думаю, што ў вольнай Беларусі не прэзідэнт бы вырашаў, ладзіць альбо не ладзіць. Это вырашалі бы мэры гарадоў, а мэры гарадоў заходзілі б з дэмакратыяй. Калі большасць беларусаў супраць гэтага, то любы мэр, ён проста бы сказаў, прабачце, ёсць праблемы, мы гэтага не хочам. Проста свабода сходаў, і ўсё. Магчыма, ёсць свабода сходаў, але ёсць таксама у мэра абавязак. Ён кіруе ў інтарэсах большасці. Большасць беларусаў глядзіць вось гэтак. Не прымае гэтага. Такім чынам, ну, можа быць, нават там былі нейкія абмежаванні. Можа быць, таксама, так сказаць, это аформлялася нейкім іншым чынам, але... А можа, большасць не прымае, таму што гэта дэманізуецца страшна прапагандай? Ведаеце, тут ёсць такі момант. Для многіх сённяшніх беларусаў прапаганда робіць з захаду жупел. То есть вот там разбураецца сям'я, там, так сказаць, вот гэтыя стасункі нетрадыцыйныя. Там просто это все доходзіць да абсурду. В шырогу выпадку это доходзіць на захадзе да абсурду. Нічого грэха таіць, тут, так сказаць, просто паглядзець нармальны чалавек там і падумае, ой-ой, в які час я жыву. І прапаганда гэта вельмі ўмела выкарыстоўвае. Дык вось жа, каб прапаганда гэта не выкарыстоўвала, гэтае пытанне лепш не падымаць. Беларусі. Гэтае пытанне лепш не раздзьмуваць, і ёсць значна больш важныя рэчы, пра якія трэба гаманіць. Таму я абсалютна нармальна і спакойна дачыняюся з людзьмі, якія, так сказаць, ну, не той арыентацыі, якой я.
Абсолютно. Ну, у человека есть такая проблема. Калі хочешь, я могу помолиться про гэта. Для Беларусі з яе хрысціянскім гістарычным стрыжнем это не ёсць частка нацыянальнай ідэі. Там гэта па-за сферай маіх інтарэсаў. То есть, так сказать, это не тое, пра што я буду казаць казані. Это не тое, на што там першую чаргу гатовы звяртаць увагу. Хочу спытаць у вас пра ўчынак Міколы Статкевіча, якога спрабавалі вывесці з перадапошняй партыі зняволеных палітычных. І ён там выбіў дзверы, адмовіўся за мяжу выязджаць, так, стаяў на мяжы, пасля пайшоў у Беларусь, і там яго, канешне, прынялі, і зноў ён трапіў у зняволенне. Як вы ставіцеся да гэтага ўчынку ягонага? Это мужнасць. Это мужнасць, это адвага. То есть рэч, якую беларусы ацэньваюць. Я ведаю, што проста вельмі многія бачаць у гэтым акт мужнасці, які для іншых як узор ці арыентыр. Хтосьці можа сказаць, што это неасцярожна, што, так сказаць, можа запаволіла працэс вызвалення палітвязняў. Думаю, глядзець трэба з іншага погляду. Думаю, трэба глядзець з погляду асабістай мужнасці. Это вельмі можны чалавек. Это увасобленая мужнасць. Трэба глядзець з таго погляду, што Мікола шмат разоў в гісторыі Беларусі, это, дарэчы, было шмат разоў, проста бараніў гонар беларусаў як мужнай нацыі, адважнай нацыі. Ён паказвае, што беларусы здольныя, як здольная была Маша Калеснікава парваць свой пашпарт і вярнуцца в турму в Беларусь, здольны Мікола. То есть у нас, у беларусах, глыбока гэта ёсць. Тое, што было ў залатыя часы, тое, што было ў часы княства, тое, што было ў часы, калі Беларусь была моцнай, это ў беларусах ёсць і засталося. Караткевіч это дастае вельмі часта. То есть ён пра асабістую мужнасць і годнасць беларусаў кажа вельмі шмат. Мікола Статкевіч это такі караткевічаўскі герой. Ведаеце, ёсць такое назіранне, так, што пакуль лідары сядзяць у турме, там вы, Калеснікава, Бабарыка, іншыя, так, то палітычны капітал, ён назапашваецца, ён увесь час расце. А калі чалавек выходзіць са зняволення, пачынае займацца рэальнай палітыкай, нейкія дзеянні рабіць, заявы, спрабаваць штосьці мяняць, то адразу з'яўляецца крытыка, адразу з'яўляецца там апазіцыя да апазіцыі, нязгодныя, і гэты капітал патрошку як бы раствараецца. Ну вось мы на прыкладзе першай канферэнцыі Бабарыкі і Калеснікавай побачылі, як гэта адразу хутка можа адбыцца, што все, вы на волі, і вы ўжо, вас ўжо можна крытыкаваць. Так, пакуль чалавек сядзіць, ніводнага кепскага слова ніхто ні пра каго не кажа, там, святыя людзі, так, героі. І вось зараз, на прыкладзе Статкевіча, мы бачым, што ён, адмовіўшыся выязджаць за мяжу, вярнуўся ў Беларусь, і палітычны ягоны капітал, там, бум, і ўзрос да небёсаў. Як вы на гэта глядзіце? Я спакойна на гэта гляджу. Это, палітыка, паліталогія, так ёсць, это праўда. На першых выбарах, вольных выбарах у многіх постсавецкіх краінах перамагалі дысідэнты, тыя, хто сядзеў у турме, нават святары, якіх пераследавалі. То есть, гэта все было. Это натуральна. А беларусы яшчэ, як хрысціянская нацыя, яны ацэньваюць ахвярнасць, ахвяру. То есть яны бачаць, што чалавек гатовы ахвяраваць сваім жыццём, каб зрабіць правільна, каб зрабіць так, як ён лічыць патрэбным і як даць прыклад іншым беларусам. Гэта ацэньваецца. Ясна, што это растрачваецца. Зразумела, што калі чалавек выходзіць, слушна абсалютна вы кажаце, там рвуць на часткі, дачапляюцца да словаў, там, ці, умоўна кажучы, можна крытыкаваць. Гэта натуральна. Это жыццё. А як захаваць гэты палітычны патэнцыял у замежжы? А я думаю, што яго трэба траціць. Раз это капітал, яго трэба траціць. Я заходжу з таго, што любы капітал, ён не сам па сабе, ён не складае самой па сабе каштоўнасці. Калі хтосьці паглядзіць маё інтэрв'ю праз гэта, ён больш уважліва прыгледзецца да Беларусі як Божага цуду, калі ён убачыць святло Хрыста ў гісторыі Беларусі, я буду лічыць, што умоўна кажучы, там той капітал назапашаны ў турме, ён назапашаны немарна і растрачаны немарна. Хай сабе мне прыляціць ад 10 іншых людзей, што я кажу не пра то, што трэба, альбо надта захапляюся Богам. Сябры, я ёсць такі, я ў гэта веру, я гэта бачу, не проста веру, я гэта бачу, я гэта ведаю, і таму так кажу. Раскажыце, адкуль ваша беларускасць? Я так разумею, ад бацькоў, з сям'і. Бацькі зрабілі вельмі шмат.
Па-першае, яны адпраўлялі нас, дзяцей, Ганну, Дашу, мяне, кожнае лета ў вёску. Это вёска ў Норыцы на Дніпры, это цудоўны край, это просто такі раёк на старажытным шляху з варагаў грэкі. Просто вот на беразе ракі стаіць хата, можете сабе уявіць. Просто ты робіш 10 крокаў перад табой Дніпро. Гэта цуд. І людзі там размаўляюць па-беларуску. Это вёска, якая захавалася ў беларускасці. Зараз цяпер там уже шмат дачаў, там уже амаль не засталося тых людзей, якія... Але тады гэта вот была крыніца беларускасці. Тата і матуля філолагі. То ўжо само па сабе надае абавязак. Беларускіх кнігаў у нас было вельмі шмат. Тата шмат пераключаўся на беларускую мову, і гэта вельмі добра працавала. Але мы раслі рускамоўнымі. Вакол все было па-руску. Школа, натуральна, была па-руску. Нічога беларускага не было у нас там да такой сур'ёзнай адлігі у пачатку 90-х. І ўжо калі я паступіў ва універсітэт у Менску ў 94-м годзе, эта гісторыя адбылася ў восені, я пераключыўся на беларуску. Адбылося это таксама, можна сказаць, выпадкова. Я ў гэтым бачу Божую руку. Я жыў в інтэрнаце, мяне папрасілі маёй суседцы, землячцы з Падполацка дапамагчы давесці да вакзала сумку. Ну, ты земляк, давай дапамажы. Добра, я дапамагаю гэтай Ганне, Ганна яе звалі, давесці сумку до вакзала. Пра нешта трэба размаўляць па дарозе. Ну, я пачаў размаўляць пра то, якая класная Беларусь. Вот зараз мы атрымалі незалежнасць, яна будзе цудоўная, класная. Я кажу это по-руску, натуральна. Напрыканцы я уже подаю ей сумку, она садится в техник и говорит: Паша, ну, ты знаешь, да, все ты хорошо говоришь, но я тебе не верю. Чего ты не веришь? Да ты вот тут таки белорусский патриот, все рассказываешь, какая цудоўная будзе Беларусь, але сам нават не размаўляешь по-беларуску. Я кажу: так, з заўтрашняга дня я пачынаю размаўляць по-беларуску. Она говорит: ладно, заливай. Что? Я приходжу до хаты, звоню, тогда еще жетончики были с холла, бацькам, кажу: тата, мама, з заўтрашняга дня я пачынаю размаўляць по-беларуску. Давайте размаўляць по-беларуску. Папярэджваю людзей у пакоі. Хлопцы такі трошки в шоку, але кажуць: ну ладно, Паша, нормально, мы толькі за. І все, вот с гэтага дня, лістапад быў 1994 года, я і размаўляю по-беларуску. І тут уже ніякіх супярэчнасцяў. Ты размаўляеш по-беларуску, ты за Беларусь. Все цудоўна. Вы так шчыра і так актыўна ўключыліся ў беларускі рух. Вас сям'я спрабавала калісьці утаймаваць, спыніць, сказаць: ну, Паша, ну, толькі бяду на сябе наклічаш. Ну, тата, до речі, от ён звичайно асцярожны, ён казаў: не рвіся, сынок. Як бы. Все прыйдзе ў свой час. У ім была мудрасць, тому што я час ад часу сапраўды там на доўгія дыстанцыі рваўся як спрынтер. Але то, што падтрымлівалі і, безумоўна, падтрымлівалі і падтрымліваюць да гэтага часу, гэта я лічу, што вялікі цуд, вялікае дабраславенне. Вельмі шкада, калі чалавек рвецца, а сям'я, напрыклад, вот просто вот супраць. Это... Что ты мусіш змагацца не толькі з усім светам, а яшчэ і са сваімі. Так, і гэта цяжка. Я разумею, што вот людзям это цяжка. У свой час Малады фронт быў якраз такі аддушаны для тых маладых людзей, якія не знаходзілі паразумення там в сем'ях. Было вельмі шмат гісторый, калі прыходзілі Малады фронт і казаць: слухайце, вы там зацянулі сваю там движуху майго сына, там, ці маю дачку, там, ну, як вы не разумееце, што это, як саваць пальцы ў розетку. Ну, это свабодна. То есть, калі малады чалавек гэта выбраў, гэта ягонае права. Я магу дапамагчы, я ні ў якім разе не буду яго штурхоўваць. І ён сам вызначыць, што яму трэба. Ну, удавалася пераконваць бацькоў часам. Вы вельмі доўга хадзілі ў жаніхах. Раскажыце, як у вашым жыцці з'явілася воля? Воля ў маім жыцці з'явілася на дыджэйскіх курсах. Курсах дыджэю адраджэння. Яна была адной з пераможцаў у свой час, здаецца, у 2008 годзе тых же самых лідарскіх курсаў. І на той момант яна вельмі кранула мяне сваім, ну, такой сваёй беларускасцю прыроднай. Яна з такого каталіцкага краю, яна з нарычанскага краю, а ў Беларусі дзявочыя вочы нарачы. Вось, такая далікатная, але адначасова моцная. Я гэта ўсё убачыў на дыджэйскіх курсах, і я просто в нейкі момант прапаў. Ясна, што я чалавек падрыхтаваны, я гэта не паказваў доўгі час. І нават калі я паспрабаваў ёй, так сказаць, акуратна патлумачыць, яна значна маладзейшая за мяне. Ясна, што... Ну, якая у вас розніца? У нас розніца 14 гадоў. Вось, ясна, што яна была галомшаная. І яна адразу сказала: слухай, ну, напэўна, некалькі гадоў
трэба будзе табе пачакаць. То есть гэта 5 гадоў. Аказалася, што 5 гадоў. І вот праз 5 гадоў, калі я ўжо вяртаўся з адсідкі ў купленні, мы адразу сыгралі вяселле, павянчаліся, пабраліся шлюбам, так. І я дзякую Богу за кожны дзень, калі вот моя жонка, моя волечка, яна са мной, яна просто цудоўная. Это правда ці міф, што вы 3 разы ў жыцці пацалаваліся і ажаніліся? Ну, насамрэч, да гэтага ў мяне было пару гісторыяў з пацалункамі да волечкі, але далей пацалункаў там справа не ішла. Таму, ну, это такая гісторыя, я не ведаю, можа, не тыповая для сённяшняга свету, калі я у маёй волечкі першы, і моя волечка у мяне таксама першая. Я лічу, што это файна. Я не асуджаю тых людзей, якія там, можа быць, апыналіся ў іншай сітуацыі, якія там спрабавалі там, ці каштавалі там іншых там, сваіх партнёраў, там, мянялі і так далей. Не асуджаю, таму што ў кожнага сваё жыццё, але я лічу, што вот наша гісторыя на гэтым плане файная. Францішку было 2 гады, калі вас зараз пасадзілі апошні раз, а зараз яму ўжо 7, ён ужо ў школу ходзіць. Раскажыце, як прайшла ваша першая сустрэча? Першая сустрэча была на аўтавакзале ў Вільні. Я не зразумеў, куды прыбываюць, я яшчэ не арыентаваўся, куды прыбываюць аўтобусы, прыбег з ахапкам кветак, і калі сябры ўжо там пачалі махаць, што тут волечка. Да мяне Францішак пабег просто вось стрымгалоў. Это была такая карціна, як у кіно. Адразу ведаў, да каго бегчы. Ён ведаў, да каго бегчы, і просто моцна абняўшы некалькі хвілін, ён літаральна просто мяне абдымаў. Ну, это такое не забываецца, конечно. Што вы адчувалі? Я чалавек, б'ецца ягонае сэрцайка. То есть я просто, ну, слёзы навярнуліся на вочы, тут жа падыходзіць волечка, все, мы абняліся. Зараз, калі мы абдымаемся з воляй, Францішак падыходзіць і далучаецца да нас абавязкова, абдымае нас удваёх. Таксама вельмі файн. Вы бачылі, як ён выглядае, як ён мяняўся за гэтыя гады? У вас была такая магчымасць? Магчымасць была. Волечка дасылала лісты, у лістах пра яго, ну, файна. То есть я ему пісаў лісты. Што вы пісалі яму? Ну, па-першае, бацькава роля павінна быць у тым, каб накіроўваць маладога чалавека з самага пачатку трымаць у беларускасці, у веры. Ён веруючы, ён беларускамоўны, гэтаксама. Аднойчы гэтая гісторыя нават выйшла, так сказаць, па-за межы сям'і. Я пісаў лісты волечцы часцей, а яму радзей. І вось адзін момант, калі волечка атрымлівае мой ліст, а для яго ліста няма, ну, у яго проста з'яўляюцца слёзы, ён пачынае плакаць і казаць: «Мама, ну як это так? Вот, табе ліст прыйшоў, а мне не прыйшоў». І волечка мне наступным лістом піша, кажа: «Слухай, напэўна, ну, трэба штосьці рабіць, таму што сын вельмі перажывае». Тады я думаю, добра, буду маляваць для яго малюнкі. Пачынаю маляваць малюнкі, храмы, першую чаргу, дасылаць. Потым гэтыя храмы з'яўляюцца на паштоўках, календарах, там, з нейкімі маімі цытатамі. Як вам удавалася так рэалістычна, з такімі дэталямі, так прыгожа ствараць все гэта за кратамі? Ну, у турме, не ў калоніі, а ў турме часу шмат. В калоніі мала. Там было складаней маляваць. Але ў турме ты сядзіш, ты малюеш. Я скончыў мастацкую школу. Вы па памяці гэта малявалі? Не. В большасці выпадкаў гэта было з нейкіх фотаздымкаў. Што-нішто я мог, так сказаць, там, ну, ці ўпрыгожваць, ці стылізаваць, это ўжо справа іншая. Але в асноўным это былі малюнкі з фотаздымкаў. То есть мне прысылалі нейкія паштоўкі. Вось, па памяці таксама можна маляваць, але тут, калі будзе недакладнасць і неадпаведнасць, ну, это шмат у чым абясцэньвае. А твар волі па памяці малявалі? Часам па памяці, часам па фотаздымках, часам яна прысылала нейкі фотаздымак, ён мяне натхняў, но вот тут уже значна болей было свабоды. В адрозненне ад архітэктуры, аблічча каханага чалавека – это творчасць. То есть тут уже часам я прысылаў яе з рознымі прычоскамі, якіх там на фотаздымках не было, часам, так сказаць, в нейкіх вобразах, каралевы ці азёрныя дзевы, там просто, ну, ёй падабалася. Это таксама файна. Маляваў Францішка, бацькоў, Ганну. Гэта вельмі файна, калі ёсць такая магчымасць. У гародні яна ў мяне знікла ў першы год. То бок, ну, сказалі, што можаце маляваць нешта внутры лістоў, але вот такіх, як бы, шырокіх фарматаў давайте не будзем рабіць. Ну, па крайней мере, яны могуць не дайсці да адрасата, таму выбірайце самі.
даволі культурна паразмаўлялі ў гэтым сэнсе, але я зразумеў, што на гэтым вялікія малюнкі заканчваюцца. І тады ўжо рабіў малюнкі невялічкія ўнутры ліста. Пакуль вы сядзелі, здымак Вольгі, яка чакае вас пад Акрэсціна, вас тады не вызвалілі, на вас завялі крыміналку, і гэтая гісторыя аказалася на 5 гадоў расцягнутай. Вось гэты здымак, апублікаваны ў нашай Неве, ён выйграў на World Press Photo. Адзін з некалькіх беларускіх фотаздымкаў, якія перамагалі. Вы бачылі гэты здымак? Так, я бачыў гэты здымак. Што вы адчувалі, калі глядзелі на яго? О, ну сэрца сціскалася, канечне. І за тых людзей, якіх чакалі родныя. І за тых людзей, якіх не чакалі родныя. Таму што ёсць тыя людзі, якія там, от, насуперак сям'і, да, пайшлі ў гэты рух. Вось. Ну і, канешне, хацелася абняць мою Волечку. Это было са мной все 5,5 гадоў. Цяпер мы разам, дзякуй Богу. Это правда, што ў калоніі вас выклікалі і пыталі, у гонар каго вы назвалі свайго сына? Правда. Это правда. Значыць, там же звычайна манітораць кароткія спатканні. Было кароткае спатканне, і там я нешта казаў Францішку пра тое, што, ну, слухай, што цябе назвалі ў гонар Францішка з Карыны. І супрацоўнік на выхадзе так запытваецца мяне: слухайце, а точно ў гонар Францішка з Карыны назвалі? Кажу: ну так. Точно не ў гонар Францішка Вечоркі. Ведаюць Карыну, ведаюць Францішка Вечорку. А раскажыце пра вашу матулю. Моя матуля, Тацяна Северинец з Лунінца, яна паступіла на філалагічны факультэт у Менск, пазнаёмілася з маім татам. Вот Ганна, я і Даша нарадзіліся мы ўтрох, і пэўны час матуля, выкладаючы рускую мову і літаратуру, заставалася, так сказаць, у гэтай рускамоўнай прасторы, сачыла за тым, каб мы правільна размаўлялі па-руску. І ў той час, калі я пачаў трапляць у турмы, у самой матулі пачала адбывацца такая ўнутраная ломка, змена, яна пачала рабіцца свядомай беларускай, і сталася яна большай беларускай, чым мой тата, і, можа быць, нават чым я. То есть зараз вот матуля часам можа здзівіць мяне, а я багата чытаў па-беларуску, я багата размаўляў па-беларуску, она можа здзівіць мяне трапным беларускім выразам і веданнем беларускай гісторыі. Пакуль я сядзеў у турме, яна кожны дзень пісала па лісту, вот адзін дзень, адзін ліст, дзе апісвала беларускія гарады. Мы перабралі ўсе беларускія гарады, мы перабралі краіны свету, мы перабралі габрэйскія мястэчкі, мы перабралі шмат дзён календара. Вот і матуля піша і піша кожны дзень па-беларуску. Гэты ліст, ну, здзіўляліся ўсе в турме, так проста там казалі: слухай, ну, такое можа быць. 2000 дзён. Вот, у матулі там больш за 1000 лістоў, бо былі часы, калі просто я сядзеў в ШИЗО, напрыклад, да мяне не даходзілі лісты, але вот больш 1000 лістоў, по-моему, 1200 з гакам лістоў за гэты час прыйшло толькі ад маёй матулі. А вам дазволілі гэтыя лісты забраць? Не, забралі ўсё. То есть, ну, на выходе все письмовое было, так сказать, адабранае. Воля, пакуль вы сядзелі ў зняволенні, там журналісты здымалі ейнае жыццё з Францішкам, і яна казала там, што я разумею, што Павел не да канца мне належыць. А як вы адчуваеце вось гэтую сувязь? З улікам таго, што вы палітык, вядомы чалавек, што вы асветніцкай працай займаецеся? Ну, гэта любы чалавек цалкам не належыць сабе. І калі чалавек належыць толькі сабе, альбо толькі аднаму іншаму чалавеку, ну, гэта, напэўна, не па-божаму. Чалавек павінен быць для іншых. Ён створаны Богам для таго, каб быць кімсьці для іншых. Таму ў гэтым плане, магчыма, ну, Воля мае на ўвазе, што там, скажу, Беларусь для мяне пэўным часам там это як каханая, да? Дзякуй Богу, это розныя рэчы, это рэчы, якія можна сумясціць. Это рэчы, якія можна сумясціць, то есть можна быць закаханым у Беларусі, закаханым у Волю. Жонку, тым больш, што у Волі такое файнае імя. Воля па-беларуску — это адначасова і свабода, і рашучасць. Это тое, што шмат у чым вызначае нашу сутнасць глыбокую, стоеную, але нашу прыродную беларускую сутнасць. Воля. А якія самыя мілыя рэчы вам даходзілі за краты ад вашых блізкіх? Файныя здымкі, безумоўна. Вот, лісты матулі, гэта праўда. Можа быць,
у Норыцы якія-небудзь травінкі. Сур'ёзна? Часам, да, магло праскачыць вось травінка таксама з таго раю дзіцячага, у які мы гарэзавалі тады. Ну, гэта, канешне, было вельмі файна. І, канешне, малюнкі Францішка. Францішак, пасля таго, як пачаў атрымліваць лісты, пераймае тату, ён пачаў сам маляваць храмы, ён пачаў таксама маляваць горад, караблі, самалёты і некаторыя здымачкі файныя я бы нават вешаў на сценку, так сказаць, у рамачку. На жаль, лісты все пазабіралі. А пра што былі вашы першыя размовы з ім ужывую? Ну, апроч таго, што як даехаў, як табе, вот, так сказаць, новы горад, то падзяка Богу, памаліліся разам, падзякавалі Господу за тое, што цяпер мы разам. Вось. Ну, і я так думаў, што можа быць нейкае будзе адчуджэнне, там, нейкае, хто такі для яго тата. То есть ён мяне не бачыў 5,5 гадоў, уласна кажучы, там, не зафіксаваў, напэўна, спачатку свайго жыцця. Але нічога гэтага не было. Это просто вот родны чалавек, з якім можна паразмаўляць літаральна пра ўсё. Вот зараз мы з ім там гуляем у пакоі, дзе я цяпер жыву, як быццам бы мы ведалі адзін аднаго там 100 гадоў. Это файна. Вы до 20-го года, у вас быў вельмі аскетычны лад жыцця, вы жылі на здымнай аднапакаёвай кватэры з воляй, так? І вам людзі прыносілі розныя там і рэчы, і грошы. Якое у вас увогуле стаўленне да грошай? Ну, грошы ёсць для таго, каб іх траціць. Грошы ёсць для таго, каб імі дапамагаць. Маргарет Тэтчер у свой час вельмі класна сказала, што для таго, каб дапамагаць іншым людзям, грошы трэба мець. І таму я, напрыклад, не з тых, хто лічыць, што багацце гэта загана і што гэта кепска. Нет, в рэальнасці людзі, якія заможна жывуць, яны маюць магчымасць дапамагаць іншым, і калі яны дапамагаюць іншым, это для мяне супер, это класна. Вось, з тых пор, як у Волечкі з'явілася в Беларусі крама «Кропля Баі», яна змагла весці такі добры беларускі хрысціянскі бізнес, там беларускамоўныя хрысціянскія рэчы. Маё стаўленне да буржуазіі, да тых людзей, якія зарабляюць грошы, якія, так сказаць, жывуць з капіталом, ну, таксама стала больш блізкім. То есть я стаў бліжэй разумець многіх і многіх беларусаў, якія ствараюць сабе дабрабыт. Потому что потым этот дабрабыт выкарыстоўваецца час не для сябе, для іншага чалавека, для сям'і і так далей. Калі дасць Бог, можа быць, мы адновім гэтую кроплю тут, і беларускамоўныя хрысціянскія рэчы можна будзе набыць таксама і ў Літве, і ў Польшы. Калі дасць Бог, все будзе добра, то будзе гэтак. В астатнім, вот зараз, напрыклад, беларускія грошы – это салідарнасць. Першая сувязь з салідарнасцю. Это тое, чым нам дапамагалі. Я вельмі ўдзячны, это літаральна сотні, калі не тысячы людзей. Ну, это просто это гісторыя. Это беларуская гісторыя, это файная беларуская гісторыя. Мы былі б радыя камусьці дапамагаць сваімі грашыма. Калі дасць Бог стаць на ногі, то есть камусьці дапамагаць, это святая справа. Мне здавалася, што ў 20-м беларусы былі гатовыя прагаласаваць за Віктара Бабарыка ў тым ліку, таму што ён банкір, адпаведна, мае грошы, і, адпаведна, можа быць, калі Бабарыка прыйдзе да ўлады, то і мы, ну, беларусы, станем жыць лепей. Як вы думаеце? Ну, цікавы погляд, але разумеючы, што грошы ёсць інструментам, я не веру в тое, што яны ёсць мэтай, і не веру в тое, што яны ёсць сутнасцю. То есть я не такі прыхільнік вольнага рынку, который лічыць, што все рынок саморэгулюе, грошы, бабло пераможа зло, так сказаць. У гэта я не асабліва веру, таму што разумею, што тут павінна быць напаўненне, павінен быць сэнс. Грошы не ёсць самакаштоўнасцю. І у выпадку з Бабарыкам я хутчэй ацэньваў і ацэньваю тое, што там, ну, ёсць пэўны шлейф Газпрома, тое, што ёсць пэўны шлейф Расіі. Для мяне гэта, ну, чырвоная рыса у палітыцы. Думаю, што і для многіх беларусаў пасля таго, як пачалася вайна з Украінай, стаўленне проста вот да Расіі, да расійскага ўплыву, яно ёсць такое. Адначасова я веру в тое, што мы, беларусы, пакліканы Расію збаўляць. То есть это не вуліца з аднабаковым рухам, дзе Расія будзе нас тлуміць, а мы будзем толькі там старацца не атрымаць смяротных ранаў. Нет, мы павінны перамагаць, пераадольваць гэты ўплыў. Вот вдыхаем зло, выдыхаем добро. Як казаў апостол, не будь пераможаны злом, але перамагай зло добром. Так паводзіць сябе ў жыцці, так паводзіць сябе ў палітыцы.
І гэтак пераможам. Вы да дэпартацыі з Віктарам Бабарыкам ніколі не перасякаліся, наколькі я разумею. Якое у вас уражанне склалася пра гэтага чалавека? Ну, я скажу так, асабіста ўражанне, асабліва вот чалавек толькі што выйшаў з турмы, асабіста ўражанне спрыяльнае. То есть чалавек там адпакутваў, чалавек сербануў, так сказаць, гора, і бачна, што ён таксама набыў нейкую новую якасць. Которая новая якасць, я думаю, многія там памылкі з любога чалавека змяняць, і з яго яна, так сказаць, габлюе, здымае. Але ў палітычным сэнсе мне Віктар Бабарыка не блізкі. Я цудоўна разумею, што Крым украінскі, я цудоўна разумею, што вайна з Расіяй, з Украінай — это не проста вайна, якая раптам здарылася, гэта напад, гэта агрэсія. І тут такія рэчы, ну, проста трэба разумець, як тое, што дзень — гэта калі свеціць сонца, альбо там ноч — это калі цёмна. Всё проста павінна быць ясна. Думкі пра тое, што мы можам, так сказаць, быць разменнай картай, разменнай манетай у гульні вялікіх — Амерікі, Германіі, там, Расіі — яны могуць быць у гульцоў, якія вот такімі малымі краінамі, лёсамі мільёнаў людзей, так сказаць, спакойна распараджаюцца. Для беларуса, для чалавека, які найперш адстойвае нацыянальныя інтарэсы, павінна стаяць вот задачу. Беларусь — это Беларусь. Што б там ні было, дзе б там ні было, найперш інтарэсы Беларусі. І гэты інтарэс цяпер заключаецца ў тым, каб выстаяць разам з Украінай, каб вызваліцца, не ісці на нейкія там варыянты, якія здаюцца спакуслівымі. Маўляў, ну, мы, беларусы, разам з вялікімі гульцамі гэтага свету пацерпім нейкі час, нас, можа быць, там выкарыстаюць. Это пра саюз з Расіяй? Ну, гаворка ўвогуле пра саюз з Расіяй, пра ўсе так званыя дагаварнікі, якія там ёсць. Ну, мне здаецца, нам, беларусам, пора перастаць глядзець, там, абарочваць галаву на ўсход, на захад, дзе ствараецца спрыяльная сітуацыя. Трэба глядзець угару. Трэба глядзець на Бога. Беларусы 1000 гадоў жылі так. Яны глядзелі ўгару, глядзелі на Бога, мелі дабраславенне, рабілі тое, што ад іх залежыць, і ішлі самыя. Ішлі, то есть, без там старэйшых братоў, там, так сказаць, без нейкіх буйных дамоваў з моцнымі гэтага свету. То есть беларусы стаялі ў праўдзе, стаялі ў свабодзе, і Господь неяк все уладковаў. Але ведаеце, зараз многія кажуць, што пытанне стаіць рубам. Калі Беларусь з Расіяй, то яна не можа быць захадам. Калі Беларусь не з Расіяй, то яна абавязана быць захадам, тому што нейтральна захаваць проста немагчыма, калі побач з табой Расія. Гэта, безумоўна. На гэты момант это так, але не заўжды гэтак было. І па-другое, атрымліваецца так, што мы ускладаем надзеі, ну вот, які будзе новы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Што там здарыцца, значыць, з Расіяй? Мы пачынаем проста думаць не беларусацэнтрычна, а пачынаем думаць пра тое, як там у свет. Ну, насамрэч, мы пачынаем спадзявацца на такія рэчы. Вот, а камусьці там будзе кепска, дзесьці штосьці рухне, нам будзе гэтага добра. Да трэба адкінуць гэта мысленне. Мы, беларусы, это народ некалькі мільёнаў чалавек, народ старажытны, народ гістарычны, народ хрысціянскі. І нам трэба спакойна, дбайна адбудоўваць сваё жыццё у веры, у мове, у культуры. Тое, што зараз робяць тысячы, дзесяткі тысячаў людзей, прычым і за мяжой Беларусі, і ў самой Беларусі. По-рознаму, але робяць гэтак. На гэтым трэба засяроджваць. Захоўваць беларускасць, сваіх асяродкаў. З гэтага будуць заходзіць і альянсы. Безумоўна, зараз мы з Захадам. Безумоўна, зараз мы з заходняй хрысціянскай цывілізацыяй, якая у тым ліку дала і Беларусь. З Расіяй, безумоўна, зараз размова можа быць толькі вот гістарычна, ментальна. Мы, беларусы, мелі такую місію збаўлення Расіі. То есть нашыя місіянеры сотні гадоў ехалі ў Расію, каб ей змяніць да лепшага. Пачынаючы ад Скарына, які вазіў туды свае кнігі, іх там спальвалі. Так, Дастаеўскі, які там, ну, ён можа быць самы вядомы рускі ў свеце, так, ён беларус з паходжання. Мноства кампазітараў, мноства епіскапаў. Вот колькі епіскапаў мянялі
цемрашальнае праваслаўе ў Расіі на больш светлае, колькі неслі Бога ў Расію, это просто вот, ну, епіскапаў лік ідзе на дзесяткі, святароў на тысячы. Беларусы заўсёды былі такой светлай плынню. І гэтая місія ў нас засталася. Але ну, тое, што Расію можна перамагчы зброяй, там, напрыклад, альбо там нейкімі камбінацыямі, ну, я асабіста не веру. Можа быць, дзесьці ўдасца там пасунуць там, ці так далей. Расію трэба мяняць. Трэба мяняць вот это стаўленне, якое ёсць у расейцаў. Па-мойму, гэта проста вот кропка, адкуль зыходзіць агрэсія, расійская агрэсія. Тое, што яны лепш за ўсіх у свеце ведаюць праўду, за то, што яны такія выключныя, і яны хочуць навучыць гэтаму ўвесь свет. Гэта зыходзіць з канцэпцыі Москва, Третий Рим, четвертому не бываць, мы самыя правільныя, наша вера самая лепшая і так далее, і так далее. Вось гэта тая іголка ў яйкі, у кашчэя, которая ну, з'яўляецца кропкай апоры для самой агрэсіі. Мы всіх памяняем, і мы всім скажем, што правда. Мы русскія, с нами Бог. Мы русскія, с нами Бог. В тым ліку, вот от этой облуды гэты народ трэба ратаваць, таму што весь народ, там дзесяткі мільёнаў людзей шчыра вераць, нават не будучы вернікамі Бога, яны вераць у тое, што Бог з імі, Бог за іх. Беларусы заўсёды пераконвалі глядзець на Бога, на Хрыста. Христос ніколі не ішоў, я кажу, збройнай сілай. Мог бы, але ён гэтага не робіць. Ну, неўжо праваслаўе – это асвячэнне ракетаў? Але па шчырасці БПЦ не асудзіла вайну. Яны фактычна апраўдваюць, працягваюць апраўдваць вайну. Яны асвячаюць зброю. На жаль. І гэта... Як вы гэта ацэньваеце? Што гэта ўвогуле значыць для праваслаўнай царквы? Ну, для праваслаўнай царквы гэта ўжо як бы край, гэта ўжо мяжа. То есть, калі ідзе асвячэнне ракет, это все. То есть, это ни в якім разе нават не праваслаўе. Это не хрысціянства, абсолютно. Это штосьці адваротнае. Беларусы сотні гадоў стараліся Расію змяніць мовай, культурай, шмат асаблівасцяў у расійскай мовы яны взятыя з Беларусі. Расія нават акаць пачала, дзякуючы беларусам. Так яны окалі ўвесь час. Беларусы правілі богаслужбовыя кнігі. Беларускія епіскапы і святары, як бы яны выпраўлялі там моманты ідалапаклонства, цемрашальства, фарысейства, якія прарасталі ў Расіі, в такім азіяцкім, так сказать, характары. Яны это ўсё правілі ў згодзе з канонамі. Велізарная праца, якая складала сэнс жыцця многіх пакаленняў нават беларусаў. Зло разбурае само сябе. Мы, беларусы, можам дапамагчы гэтаму. І тут же ізноў кажу, як самі людзі, просто вот як людзі, выйшаў там у поле адзін, значит, там змагацца з Расіяй, сабраў там, я не ведаю, колькі тысячаў, там, ці дзесяткаў тысячаў нават вайскоўцаў. Часам і без гэтага не абыдзешся, так? Але вера і сіла не ў гэтым. Перамога Беларусі, я веру, што не ў гэтым. Я веру, што ў Богу, я веру, што ў Хрысце, і я веру, што Расія ў рэшце-рэшт будзе пераможаная як імперія і разбураная як імперія праз Беларусь. Але хіба гэта не перакладванне адказнасці з сябе, з таго, што людзі робяць самі сваімі рукамі, сваімі крокамі, сваімі дзеяннямі на вышэйшую сілу, якая як бы стаіць панад усім. То бок хіба гэта не проста перакладванне адказнасці за свае дзеянні на кагосьці іншага? Зусім не. Дзейнічаць трэба так, як быццам Бога няма. А вот маліцца трэба так, з разуменнем таго, што ад Бога абсалютна ўсё залежыць. І беларусы, Скарына быў веруючы, Дастаеўскі быў веруючы, веруючы, дарэчы, быў Каліноўскі. Вось, то есть людзі веры дзейнічаюць. І не проста, так сказать, моляцца. У малітоўнікаў свая, як бы, задача, свая ніша. Той, хто пакліканы да малітвы, яны дзень і ноч моляцца, мы нават не ведаем гэтых людзей. А тыя, хто дзейнічаюць, так, у іх ёсць задача. І вера, і культура, і, скажем, нясенне Бога для расейцаў па-расейску без фарысейства, без гвалту, агрэсіі, без усёй гэтай лухты, якая зараз квітнее на расійскім тэлебачанні, вот яно ёсць чыстай крыніцай. І тут праблема, што калі сядзіць патрыярх Кірыл, і мы ведаем пра ягоныя там шыкоўныя аўтамабілі, лакшэры жыццё, апраўдванне вайны, і вось людзі бачаць, што ну вось пасланнік ад Бога. Ну, а праблема ў тым, што ў яго нічога ад Бога няма ў гэтым чалавеку.
Гэта пытанне ўсіх часоў народаў. Калі Христос прыйшоў на зямлю, яго асудзілі на смерць і забілі якраз іерархіі святары, может быть, нават самыя веруючыя тады фарысеі. Падобная сітуацыя, падобную сітуацыю мы бачым у Расіі цяпер. То есть, калі б цяпер Христос прыйшоў у Расію, я просто подозрюю, што он бы размаўляў просто па-украінску альбо па-беларуску. Мовай тых народаў, якія Расія просто знішчае. І, магчыма, яго бы там і камянямі бы забілі просто за адно гэта. Але Бог – это Бог. Бог ніколі не робіць нічога марна. Ісці, ахвяравацца і збаўляць Расію – это гістарычная беларуская місія. Мы ад гэтага нікуды не сыдзем. Просто практычна ўсе знакамітыя беларусы, каго не крані. Яны спрабавалі альбо верай, альбо культурай, альбо сваім уласным жыццём давесці в Расіі вот гэтую праўду. Па-іншаму, зноў жа проста глядзець, у каго там будзе больш ядзернай зброі. В сучасным свеце это бессэнсоўна. На мой погляд, это бессэнсоўна, это заканчивается апокаліпсісам ядзерным, і все. Это не дасць плёну. Спадзяванні на нейкія палітычныя камбінацыі, я, напрыклад, не маю. Я просто разумею, што тут будзе небачная воку Божая праца, і вялізная, львіная доля, можа быць, гэтай працы павінна быць праведзеная праз беларусаў. Тут мы просто берем широко пытанне, для чаго Бог стварыў Беларусь. Для чаго Бог стварыў Беларусь? Добрае пытанне, правда? Як вы на яго адказваеце? Я бачу, прынамсі, 3 адказы. Першы з іх – это якраз місіянерства ў свеце. Бог даў нам, як суседа, імперію, Расію. Это увасобленая Азія. Это былая Орда. Это, цяпер гэта просто, нешта вельмі цёмнае, якое навальваецца з усходу. Беларусы праводзілі гэту місію. Дарэчы, на захад таксама была місія. Былі і Міцкевіч, былі там і Касцюшка, і Манюшка, былі там Дамейка, былі мноства вернікаў, святароў, паэтаў, якія проста ў усім свеце, беларускія людзі, аддавалі святло, якім Бог взяў праз Беларусь усяму свету. Вот это такое місіянерство. Беларусь, як добра хтосьці сказаў у 20-м годзе, беларусы думаюць, што яны збіраюць мёд для сябе, а яны апыляюць увесь свет. По-моему, Строцаў это сказаў. Беларусы рабілі і робяць эту працу 1000 гадоў. Другое. Беларускае габрэйства. Для Бібліі это цэнтральная тэма. Беларусь выносіла пад сэрцам Израиль, аднаўленне Израилю. Это одно з ключавых пророцтваў у Бібліі, таму што блізка да апошніх часоў, калі Израиль вяртаецца ў сваю зямлю. Беларускія габрэі далі свету десяткі геніяў. Нобелевскіх лаўрэатаў, большасць нобелевскіх лаўрэатаў родам з Беларусі. Там з 20 чалавек, может быть, там чалавек, напэўна, 14 это беларускія габрэі. Голливуд збудаваны беларускімі габрэямі. Израиль адноўлены выхадцамі з Беларусі. Вось гэта тэма не распрацаваная в Беларусі. Вот зараз, напрыклад, в культурным і нават у палітычным сэнсе ісці па гэтай лініі мы ахопліваем весь свет. Потому что габрэі – это народ у свой час выбраны Богом. Это народ, праз якога робіцца сусветная палітыка, праз якога робяцца сусветныя фінансы шмат, у чым сусветная культура. Мы гэта недооцениваем. А калі глядзець на это з пазіцыі Бібліі, вось это ясна. І гэтым трэба займацца. І трэцяе, ўрэшце-рэшт, это трыадзінства. У Беларусі сыходзяцца 3 канфесіі, 3 сусветныя канфесіі, і сусветнае хрысціянства яднаецца ў Беларусі таксама ўжо сотні гадоў просто унікальным чынам. То есть мы яднаем праваслаўных, каталікоў і пратэстантаў. Мы адзіная краіна ў свеце, якая на дзяржаўным узроўні святкуе 2 Пасхі і 2 Раства. Мы краіна самай паспяховай у свеце уніі. Берасцейская унія дала мільёны паслядоўнікаў, хаця уніяў спрабавалі зрабіць шмат, але беларусы это вельмі паспяховая гісторыя. І ўсё гэта вот трыадзінства, як ключик для разбурэння фарысейства і імперскасці ў самой Расіі. Расейцы могуць сказаць, мы праваслаўныя, толькі з намі Бог. Прабачце, Бог у Троіцы адзіны. 3 канфесіі, это як царква Бога Айца праваслаўная, Бога Сына, касцёл, Бога Духа Святого, пратэстанты. Адзіная толькі в Троіцы. Калі вы гаворыце, што мы за Бога Айца, але там, скажем, адкідаем 2 іншыя іпастасі Троіцы, якія вы хрысціяне. Беларусы гэта даводзілі зноў жа сотні гадоў. Я нічога не вынаходжу. Я просто, так сказать, фармулюю тое, што было ў свой час і ў Скарыны, тое, што было ў свой час у Іпатія Пацея, у Льва Сапегі. Это людзі, якія разумелі, што ў аснове палітыкі, культуры, гісторыі лежыць вера.
у аснове святла, якім ёсць Беларусь, Ісус Христос. То есть Бог зяе праз нас. І толькі гэтым святлом мы можам перамагчы цемру, якая на нас навальваецца, з якога б то не было боку, зараз з Расіі. Павел, расскажите, як вы стали рэлігійным чалавекам? Цікавае пытанне. У 1998 годзе я ўпершыню па-сур'ёзнаму трапіў у турму. Гэта было на Валадарцы. І гэта быў такі, ну, як бы, ключавы момант у жыцці. Мне 20 гадоў, на мяне пачынаюць там навальваць абвінавачанні. Самыя розныя там былі вот, і артыкулы по 15, по 20 гадоў. Там просто... А за што вы трапілі тады? Ну, трапіў тады за акцыю супраць інтэграцыі з Расіяй, другого красавіка. Тады вы выхапілі мікрафон і пачалі дыджэіць? Так, мікрафон, так, тады быў мікрафон, так, тады было абвінавачанне ў тым, што я сарваў канцэрт, прысвечаны аб'яднанню Беларусі і Расіі, это праўда. Вось, але следам за гэтым пачалі накідваць абвінавачанні там дзічэйшыя проста. І ну, мне сказалі, што я проста з турмы не выйду. І якраз у гэты момант яшчэ тады была іншая сітуацыя. В Расіі там былі дэмакратычныя сілы, якія спрыялі таму, каб беларускіх апазіцыянераў вызвалялі з турмаў. Тады была гісторыя Хадыкі Сіўчыка, напрыклад. Дэпутаты расійскай дзярждумы там звярталіся да Лукашэнкі, каб вызваліць усіх, хто у турмах апозіцыйных актывістаў. Ну і моя, так сказать, мой файл там быў. Аказваецца, тады звярталіся і, ну, лукашэнкаўскі рэжым на той момант падумаў, ну, давайте добра выпусцім, каб ён з'ехаў, даем магчымасць, выпускаем яго на пахаванне пляменніку. У мяне памёр племяннік у маёй малодшай сястры. Ніколі в жыцці я не бачыў, каб, ну, каго б то не было, якіх бы то не было вязняў, выпускалі на пахаванне. Так, як атрымалася так, што вам зрабілі такое выключэнне? На 3 дні. Вот, ну, гэта было спадзяванне. Просто ідзі гуляй і вяртайся. Фактычна, да, я павінен вярнуцца праз 3 дні. І мяне, так сказать, просто вот выкидывают за межы турмы, праз 3 дні ты павінен вярнуцца, но па тэксце, ну, все, матай. Якія у вас былі думкі ў галаве? Думкі ў галаве былі, я мушу заставацца ў Беларусі. Але якім чынам, ну, вот, можа, сябры дапамогуць. Сябры кажуць, добра, давай, мы придумаем. Я з'ездзіў на пахаванне у Віцебск, вяртаюся ў Менск. Сябры кажуць, ну, мы зробім, давай зробім так. Ёсць дактары, на той момант былі салідарныя дактары, якія гатовы былі сказаць, што у мяне там апендыцыт, невядома там што, да, і все, мне нельга вяртацца ў турму, а там паглядзіш тыдзень, 2 месяц, ну, можа быць. А там і забудзецца. Да, і забудзецца. Ну і по такім плане мы пад'язджаем до 33-й паліклінікі, у якой студэнта, я на той момант быў студэнт Белдзяржуніверсітэта, так сказать, вот, аформляюць там нейкія медычныя паперы, трэба забраць. Так. Мне трэба было забраць эти медычныя паперы, як толькі мы пад'язджаем да гэтай паркоўкі каля паліклінікі, я перажываю тое, што ніколі не перажываў у жыцці. У мяне як бы сыходзіць з неба нейкае святло. Не трэба табе гэта паліклініка, не трэба табе ў лякарню, вяртайся ў турму. Просто вот як кампутер перазагрузіўся, я так хоп, сиджу, і я разумею, што мне трэба вяртацца ў турму. Я кажу, так, хлопцы, стоп, я вярнуся. Сур'ёзна, ты вы адмовіліся ад плана. Я адмовіўся ад гэтага плану, я адмовіўся ўцякаць куды-небудзь. Ну, я зразумеў, што вот это просто праўда, за якой трэба ісці. Ну, добра, там хлопцы, там хтосьці плакаў нават, казалі, Паша, загнаяць у турме. Бо я паспеў расказаць, што там артыкулы на 15 гадоў, на 20 гадоў, то есть там все будзе кепска. Ну, тым не менш, я вяртаюся, вот я падыходжу да... Праходзіць вот 3 сутак, вяртаюся 6 вечара, я памятаю, это было, 21 красавіка 98 года. Вяртаюся, стаіць ужо купка людзей, якія праводзяць мяне, таксама ўсе збянтэжаныя, все не разумеюць, як так сам вяртаецца ў турму. І раптам бежыць Алексей Фролоў, хрысціянін, кажа, Паша, новы запавет дае мне. Вот табе гэта трэба. Добра, дзякую, я беру новы запавет, кладу яго зверху ў сумку. Это істотна. Значыць, і вяртаюся. Там грукаюся, хто такой, што надо? Ну, я северинец, назад. Ідзі отсюда. Што рабіць? Там. Зараз скажу, што ўцёкі, там, як бы, вернуўся, не вернуўся. Ну, праз некалькі хвілін все-таки як бы адчыняюць, говорят, хто такой? Северинец. Северинец? Ты вернуўся? Ну, ладно, заходи. Я заходжу. На ўваходзе абавязаны зрабіць дагляд, пераварочваць маю гэтую сумку. Я дакладна бачу, што пасля таго, як выгрузілі все рэчы, паклалі ўніз
Новый запавет, сверху навалілі все астатнія рэчы, якія там мне сабралі з сабой сябры. Ну і я іду ў камеру, заходжу ў так званы адстойнік, я там адзін, і раптам на мяне тут, як кажуць, абвальваецца, што я нарабіў. Я толькі што вярнуўся ў турму сам, хаця мог гэтага не рабіць. Ну, чалавек у стрэсе, што перакусіць. Все, давайте там что-то где-то было, я сую руку ў сумку, новы запавет ляжыць версія. Просто ляжыць версія сумкі, хаця я дакладна памятаю, што яго клалі ўніз. Як такое можа быць? Я беру новый запавет, открываю яго і открываю вось на таких словах. «Нехай не сумневается сердце ваше. Веруйте ў Бога і веруйте ў мяне», кажа Ісус. Это Евангелие паводле Яна, 14 раздзел, 1 верш. Я захлопваю, думаю, чего себе? Оказывается, сапраўды Бог ёсць. Ну, думаю, может быть усякое. Открыю-ка я яшчэ раз. Может быть, стане ясно, вот Бог патлумачыць, як бы, ну, что это все означает. Открываю на тым же самом месцы. Роўна. Снарад 2 разы в одну воронку не падае. Пасля гэтага я разумею, что да, Бог ёсць. Яшчэ 1,5 месяцы пасля накидываюць мне зноў гэты артыкул. Я не разумею, раз вернуўся, будем клепаць, так сказать. Вакол там уже працуюць са мной подсаджаныя таварышы. А я читаю Евангелие, просякаюся, и только праз 1,5 месяцы, это было 31 траўня 98 года, вот я начинаю разуметь, что ну, я не могу выканаць гэтыя патрабаванні, якія ёсць у народнай казані. Я не могу жить так, як Христос хоча. То есть я гэта просто физично не могу зрабіць. Это ну, нереально, это немагчыма. И в гэты момент Бог просто дае покаяние, ощущение, трэба ісці да Бога. Трэба не зважаць на тое, што ты можаш ці што ты не можаш. Трэба просто ісці за ім. Вот ён прыйшоў, каб збавіць нас. Ты ідзі за ім. Не думай ні пра што. Можаш, не можаш, Господь дасць сілы. Да, ты слабы, ты пастаянна будзеш падаць, будзеш спатыкацца. У цябе не будзе атрымлівацца. Але калі ты пройдзеш гэтым шляхам, пройдзеш праз крыж, все будзе цудоўна. Бог будзе з табой. І вы ніколі не сумняваліся ў сваёй веры? Не было такіх момантаў з таго часу? Праз 3 дні мяне выпусцілі. И это меня переконало, что Бог все сказал слушно, что Бог есть. То есть я праз 3 дні, меня просто выкликают в прокуратуру, все зменяют на подписку об невыезде, праз 4 месяца агулам как бы справа закрывается в связи с изменением обстоятельств. Я первый раз и апошний, по-моему, в своем житті чув такую формулировку в криминальной справе. Закрывается в связи с изменением обстоятельств. Все. Я на воле. Протягиваю займаться молодым фронтом и письменничеством. Ну, это правда, что вы пришли в православие, как беларусизовать белорусскую православную церковь? Тут так само Божий выбор был. Я спочатку я натурально хотел идти у евангельскую церкву. Вот Леша Фролов, он с евангельской церквы, который мне принес новый заповед. Множество моих сяброў у молодым фронте были верующие протестанты. І ў мяне спачатку я маліўся, Боже, у якую пратэстанцкую царкву мне як бы ісці, якую наведваць, таму што было на той момант некалькі беларускамоўных праваслаўных царкваў. Адказ не. Ну, напэўна, тады ў касцёл Божа, напэўна, ў касцёлу, які тады з касцёлаў? Не. В грэка-каталіцкую царкву. О, тут же по-беларуску, тут же все, это ж наша, гістарычная наша. Не. Господи, не ўжо ў праваслаўную царкву? Так. Боже, ну православное, это ж с России, это ж там идолопоклонство, там як? Иди. Приход Петропавловской церкви, на Немізе, Жовтая церква, и вось там я с початку 2000-х годов. И тут зноўку, ну, тое ж самое триадинство. То есть я православный зараз, жонка у меня католичка, и сын хрещены ў католицтве, а мноства сяброў, вялізная частка сяброў пратэстанты. Атрымліваецца так, што мне адкрытыя зараз усе 3 веры. Калі я прыехаў у Вільню, я наведаў і пратэстанцкае набажэнства, і праваслаўнае, і каталіцкае. Павел, я павінна вас спытаць. Вось вы разумееце, што многія ўспрымаюць вас не як палітыка, а як рэлігійнага фанатыка. Нават так. Што вы пра гэта думаеце? Ну, што ж мне пра гэта думаць? Просто мне падаецца, што многіх, можа быць, нават адштурхоўвае гэта, не? Таму што Беларусь большага не рэлігійная ўвогуле. Не так. Беларуская рэлігійнасць, яна схаваная, настояная. Яна час ад часу там прымае абсалютна такія цікавыя формы, але яна прабіваецца. Беларусь у сваім сэрцы, у сваёй сутнасці і беларуская нацыянальная ідэя – гэта Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску.
Бог размаўляе на ўсіх мовах, але з беларусамі ён размаўляе па-беларуску. І гэта не азначае, што кожны беларус павінен быць веруючым і павінен, значыць, гаманіць па-беларуску, так як яно складаецца, мы бачым, што зусім не. Але сэрца Беларусі, самыя вядомыя, самыя знакамітыя беларусы, я яшчэ раз магу пералічыць і Фрасіню, і Скарыну, і Сапегу, і Каліноўскага, і Касцюшку, всіх аж до 20-21 стагоддзя ўключна, гэта ў першую чаргу Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску. Калі гэта ведаць і калі гэта разумець, все астатняе становіцца на свае месца, все астатняе робіцца ясна. Можна сказаць, аснова Беларусі гэта толькі мова. Тое, што нас яднае, это толькі мова. Ну, паглядзіце, ці будзе для нас прывабная тая Беларусь, дзе ўсе размаўляюць па-беларуску, але будуць забіваць, будуць хлусіць, будуць гвалціць, будуць, значыць, красці. Ну, навошта тады? В чым тады сэнс? А вот калі мы будзем імкнуцца да маральных ідэалаў, калі мы будзем імкнуцца да найвышэйшага, найчысцейшага, што толькі ёсць у свеце, а нават неверуючы скажуць, ну, Ісус Христос, да. Нават калі не верыць у тое, што это Бог, ну, это маральны арыентыр, это маральны ідэал. Дык вось Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску, это і ёсць наша нацыянальная ідэя. Чалавека Ісус Христос і Бог Ісус Христос в адной асобе. Вот ён дае сэнс і святло існавання беларускай нацыі. Данесці гэта, ну, я ведаю, што это пакліканне майго жыцця. Яно пераламляецца ў палітыцы, яно пераламляецца ў культуры, яно пераламляецца ў свядомасці, ў ментальнасці. І ну, можна колькі заўгодна, так сказаць, упірацца ў там нейкія палітычныя інструменты, альбо толькі і выключна культурніцкія, альбо толькі і выключна ў там, я не ведаю, рынкавыя, якія заўгодна. Нам ніяк не абысці таго, што ёсць у сэрцы. Ніяк не абысці таго, што было 1000 гадоў беларускай культуры і беларускай гісторыі. Нам ніяк не абысці Ісуса Христа. Без яго это немагчыма. В залатым веку Беларусі, ну, таких у двукосе рэлігійных фанатыкаў в беларускай эліце была большасць. Была большасць. У беларускіх магістратах меняліся на ратацыйнай аснове праваслаўныя, каталікі, пратэстанты. Палітычныя партыі там былі, ну, умоўна кажучы, езуіты, кальвіністы, значыць, уніяты. Яны паміж сабой так размяркоўвалі ўплыў. І гэта былі часы, калі Беларусь была самай паспяховай, самай моцнай. Это былі часы, на якія мы зараз аглядваемся і кажам, вось гэта была Беларусь, вось гэта было класна. Это было не таму, што тады пакаленні нейкія былі асаблівыя. Это было не таму, што там складалася геапалітычная сітуацыя так. Это было таму, што беларусы верылі ў Бога і размаўлялі па-беларуску. Вось таму так і было класна. В цяперашнім свеце можна губляць арыентыры, але нельга абысці факты. Факты гавораць пра гэта. Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску, то есть наша нацыянальная ідэя. Хочу таксама спытаць, як вы пазнаёміліся з Сергеем Ціхановскім? Таксама, дарэчы, рэлігійны чалавек. Як вы сустрэліся? Мы ўбачыліся ўпершыню на плошчы Волі. Там быў адзін з мітынгаў. Здаецца, гэта было якраз у хвалі акцыяў супраць інтэграцыі з Расіяй, якія ў 19 годзе пракаціліся. Вось, ну, ён здымаў нейкае відэа, як блогер, запрасіў мяне на інтэрв'ю. Дана Моля, по-моему, мы это інтэрв'ю з ім зрабілі. Ну, я пабачу дзядзька, гомельскі дзядзька, такі вельмі пазітыўны, таксама вернік, таксама бачу вельмі добрае, хаця ён размаўляў па-расейску, але вельмі добрае было стаўленне да беларускай мовы. Ён казаў, што, слухайце, не трэба палохаць беларусаў беларускай мовай. Мы все-таки беларусы, мы все-таки разумеем і зразумеем. Ну, симпатычна, все. Ну, і, так сказаць, мы пагаманілі яшчэ некалькі разоў. Ну, і в нейкі момант уже стало ясна, што Сергей праз свае блогі ахоплівае значна больш шырокі пласт, чым это ўдавалася мне. То есть, ну, мяне могуць паслухаць там дзесьці інтэлігенцыя, дзесьці моладзь, дзесьці свядомыя беларусы. А Сергей звычайнымі словамі расказвае там рабочым, жыхарам, пацанам з раёна, так ён расказвае тыя рэчы, якія фактычна стараюся данесці я. І ў гэты момант стала зразумела, што от ён ідзе, так сказаць, як лакаматыў гэтай кампаніі 20-го года. Я ўжо тады, на той момант, вырашыў, што ковід, шмат людзей збіраюцца, могуць заразіцца, тут практычна няма ходу праз нейкія масавыя акцыі, але лета, ковід пачаў спадаць, і от рух, які пачаў Сергей, ён, так сказаць, вот,
пашыраўся паспяхова. Тут заставалася толькі яго падтрымліваць, тут іншых варыянтаў не было. Якія былі вашы думкі, калі вы ў турме даведаліся, што Ціханаўскага вызвалілі? Ну, лёд крануўся. Думкі былі такія, што лёд крануўся, тое, пра што ўсе казалі, Трамп пачынае перамовы, пачынаюць вызваляць, ну, дзякуй Богу. Тое, што ён быў вызвалены, я проста шчыра парадаваўся за яго. Я зразумеў, што хутчэй за ўсё будуць наступныя крокі, і тады ўжо стала ясна, што хутчэй за ўсё будуць вызваляць такімі. Як звычайна гэта бывае, бо это не першы раз у гісторыі. Першы раз так масава, але, в прынцыпе, да гэтага прыблізна паводле падобнай схемы беларусаў вызвалялі з турму. Так. Вы згадалі пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй 19-го года. Я хочу вас спытаць, вось ведаеце, тады на пратэсты выходзіла 1000-1500 чалавек. Ну, тады гэта здавалася шмат, так? Але ўжо літаральна праз паўгода мы пабачылі сотні тысяч людзей толькі ў Менску на вуліцах, так? Агулам па краіне, ну, там да мільёна, напэўна, выходзіла. Што змянілася за гэтыя паўгода? За гэтыя паўгады беларусы адкрыліся. Тут ізноў жа, ну, хтосьці можна назваць это супадзеннем, хтосьці там прылётам чорных лебедзяў. В рэальнасці вот Бог так проста дзейнічаў. Я нагадаю, што напрыканцы 19-го года у Вільні адбылося пахаванне парэштку Кастуся Каліноўскага. То есть Кастусь Каліноўскі як бы выйшаў, і это быў Божы знак. Я проста вот упэўнены, што это быў Божы знак беларусам. І тут жа акцыі супраць інтэграцыі, і разгортваецца ковід. Да кожнага з людзей даходзіць, кожнага асабіста это пачынае кранаць. І беларусы раптам падымаюцца ўсе. Гэта Божая гісторыя, это тое, што творыць Бог. Это не так проста склалася. Я ўпэўнены, што нас, як народ, да гэтага рыхтаваў Бог. І я бачу, дарэчы, яшчэ больш зменаў, калі зараз вот праз 5,5 гадоў я выйшаў, я гляджу на Беларусь, я бачу, што змяніліся да лепшага. І па ўзроўні салідарнасці, і па ўзроўні разумення свету, па ўзроўні разумення Беларусі, беларускага нацыянальнага інтарэсу, беларускасці, проста як неба і зямля, у параўнанні з тым, што было, напрыклад, у 19-м годзе. У 19-м годзе это была невялічкая праслоечка людзей, якія пра гэта мыслілі. Астатнім, ну, чарка, шкварка, іншамарка, альбо нейкія свае асабістыя інтарэсы, часта культурніцкія, часта хорошыя, часта проста глядзім в Европу, думаем, як туды з'ехаць. А цяпер усё памянялася вельмі моцна. Цяпер большасць беларусаў, якія з'язджаюць в Европу, нават, так сказаць, ну, не радуюцца, што з'язджаюць в Европу, яны хочуць вярнуцца ў Беларусь. Толькі вярнуцца не могуць, і невядома, калі змогуць. Пакуль не могуць. У Бога ўсё разлічана да міліметра. Вот я хочу прывесці одну такую цытату. Ірландцы, это вельмі глыбока хрысціянскі, падобны да беларусаў народ цярпення. Яны гавораць так: калі Бог ствараў час, ён стварыў яго дастаткова. Не трэба сумятні, не трэба розных, так сказать, лішніх рухаў. Бог ідзе сваім шляхам. Наша задача рабіць все, што мы можам, каб не блытацца ў яго пад нагамі і спрыяць ягонаму руху у нашай гісторыі. Спрыяе якім чынам? Вера, якая дзейнічае любоўю. Іншых адказаў няма. Што вы адчуваеце, бо вы не пабачылі 20-й год, вы не пабачылі вось гэтыя сотні тысяч людзей на вуліцах, сотні тысяч сцягоў бел-чырвона-белых. Вось гэтыя ўсе твары шчаслівыя, абсалютна натхнёныя, так? Калі стала такой агульнанацыянальнай, не знаю, фразай, якая ўсіх яднала. Мы не ведалі аднаго да гэтага лета. Так. Ведаеце, гэта тое, на што мы спадзяваліся, я маю на ўвазе пакаленне маладога фронту, пакаленне фронтаўцаў, і тое, дзеля чаго мы рабілі усе тыя гады і нават дзесяцігоддзі. Убачыць беларускі народ, які ўсведамляе сябе народам, убачыць сцяг Хрыста, а бел-чырвон-белы сцяг – это сцяг Ісуса Хрыста, это белая палатніна з крывёю Ісуса. І яна з'яўляецца ва ўсіх хрысціянскіх народаў. Дарэчы, у грузін яна, в розных камбінацыях яна там у скандынаўскіх народаў, там крыжы на сцягах. Ангельшчыны, сцяг не Великобритании, а Ангельшчыны, белы з чырвоным крыжам. Это все сцяг Христа. Это прыналежнасць да хрысціянскай цывілізацыі, асабліва на ўскраінах хрысціянскага свету. Так вось, Беларусь пад сцягам Христа, гэта было, ну, не просто відовішча, это вспышка просто была. Причем вспышка на ўвесь свет. Конечно, это просто круто для нашей гісторыі. Але адначасова это была пэўная анестезія. То есть мы павінныя былі натхніцца для того, каб перацярпець все тыя гады, які мы перажываем цяпер, весь той боль, у які мы акунутыя цяпер. То есть нам гэта было неабходна. Бог так працуе.
Ён спачатку дае ўспышку, паказвае азарэнне і кажа, ну, а цяпер мы павінны прайсці да гэтага святла, мы прайсці павінны свой шлях. Будзе крыж, будзе Віа Далароса, будзе балюча. Але вы бачылі эту ўспышку, вы бачылі, як яно мае быць і як яно будзе. Я веру ў тое, што Беларусь, безумоўна, будзе вольная, Беларусь будзе жыць пад сцягам Хрыста. Я веру ў тое, што Беларусь будзе краінай, дзе людзі усміхаюцца, дзе людзі радуюцца адзін аднаму. Але гэта пакуль толькі азарэнне, якое мы сваёй працай у тым ліку павінны зрабіць рэчаіснасцю. Вас пасадзілі ў чэрвені 2020 года за краты, і вы сядзелі доўгі час на Акрэсціна. І наколькі я разумею, 9 жніўня, 10 жніўня, 11 жніўня, вось тыя дні, калі многія людзі пацярпелі ад сілавікоў, міліцэйскага гвалту, вы чулі, што адбывалася тады на Акрэсціна. Раскажыце пра тыя дні, што там адбывалася? Перад гэтымі днямі па ўсіх камерах прайшлі супрацоўнікі міліцыі, якія глядзелі, ці ёсць там вентыляцыя, і колькі людзей можна ўвапхнуць у гэтыя камеры. То есть яны рыхтаваліся загадзя да таго, каб увапхнуць як мага большую колькасць людзей вось у гэтыя камеры. Як толькі прайшлі выбары і пачаліся пратэсты, пачалі прывозіць вялізнымі партыямі. Проста аўтобусы бесперапынна ішлі людзей. Іх праганялі там скрозь строя мапу. Былі чуваць там і крыкі ў дворыках, і некалькі дзён проста стаяў крык такі, што там трэсліся сцены. Там проста, як кажуць, скаланалася ад гэтых крыкаў турма. Мне больш за ўсё там запомніўся момант, калі ноччу, здаецца, это было на 3-й ці на 4-й дзень, я маліўся ўвесь гэты час, літаральна там не адыходзіў ад вакна, мяне паднялі з карцероў у камеру, тому што карцера вызвалілі для тых, хто прыбываў, у камеру з дэпартаванымі. І вот асабліва маліўся, уже там проста ў слязах маліўся за тых, каго б'юць. Вот білі, далей, далей. Боже, ну няўжо, што рабіць? Я пачаў маліцца за тых, хто б'е, от за іх душы, за іх сэрцы. І ў нейкі момант збіццё спынілася. Мабыць, хтосьці даў там загад, проста от спынілі, і настала ціша пасля гэтага. І ноч. А колькі збіцці цягнуліся, вы не памятаеце? Некалькі дзён. Это просто адбывалася некалькі дзён, то есть там, дзе мацней, дзе слабей, практычна бесперапынна, это просто быў канвейер, таму што людзей грузілі, людзей вывозілі ў іншыя месцы, пасля я даведаўся, што там у Слуцк, у Жодзіна, там паўсюль просто развозілі, Акрэсціна быў такі збор. Пункт. Это быў, ну, конечно, это быў жах. Тут нема чаго казаць. Вось. Я думаў, што жах это тое, што было дагэтуль, там мяне без вады пакінулі, значыць, у гэтым карцеры, здзекваліся там, так сказаць, тых, каго вывозілі в этапах. Заводзілі ў адзін карцер, мяне перамяшчалі ў другі. І, ну, а што, людзі ў дворыках весь дзень чакаюць этапа, карцер без вады, яны выходзяць па патрэбе туды, да? Это выкарыстоўваецца як прыбіральня. Пасля цябе заводзяць туды. Ну, там, разумееце. Што кепска пахне, прыходзяць пару дэзодорантаў і фугасяць в эту камеру, там проста, ну, стаіць такая імжа, туман в гэтым карцеры, там нават не бачна сценаў. Там просто ледзь дыхаеш. Ну, я разумею, как бы, что вот это вот. И яшчэ больше быў жах, калі, конечно, білі людзей. Просто дзіч. Я чула, што святары прыходзілі тады на Акрэсціна. На Акрэсціна прыходзіў двойчы святар, адказны за турэмнае служэнне Беларускай праваслаўнай царквы. Ну, і потым мне сказалі, што это прыходзіў святар ад мітрапаліта Паўла. Напэўна, калі Расія яшчэ спадзявалася перавярнуць пратэсты на сваю карысць, пасунуць Лукашэнку, бо тады ж была сітуацыя. Расія хацела забраць Беларусь, Лукашенко супраціўляўся, не хацеў аддаць сваю ўладу. І Расія нейкі момант хацела бы скарыстаць пратэст у сваіх мэтах. Думаю, што гэта была частка такого плану. Але разам з тым святаром заходзіла міліцэйскае начальство, вот яны стаялі ў дзвярах. Святар было бачна, што хоча нешта сказаць, але прысутнасці міліцыянтаў не можа, просто перадаў мне, значыць, нейкія. Да перамянення, да свята перамянення ёсць звычай, там яблыкі асвечаныя перадаваць. Ну і все, ён пайшоў. Праз пару дзён мяне пераводзяць ужо на
ЦИП так званы, цэнтр изаляцыі правапарушальнікаў, адкуль выпускаюць пасля сутак, бо у мяне ж былі суткі, мне яшчэ не было крымінальнай справы. Зноў заходзіць гэты святар. Але зноў міліцэйскае начальство ў дзвярах, ён зноў, пабыўшы, вручае яблыкі, добраслаўляе, все, і пайшоў. Пасля мне казалі, што ад мітрапаліта Павла, так сказаць, была спроба, было бачна, што спачувае тым, каго збівалі, тым, хто сидзеў у турме. Але больш яны нічога не маглі зрабіць? Больш хіба што нічога не маглі зрабіць. А потым Расія рэзка, это ж было праз некалькі дзён, я не ведаю, якога, можа быць, там 15 ці 16 жніўня, яна пераключылася на падтрымку Лукашэнкі, і все. І там, канешне, не было ніякіх размоў пра тое, што Расія спрабуе выкарыстаць пратэст. Нет, Расія пачала іх. А што вы думаеце пра меркаванне, што Расія выкарыстала пратэсты, каб аслабіць Лукашэнку напярэдадні ўжо запланаванай вайны? То бок ім трэба была Беларусь як палігон, яны планавалі ўжо ўварванне ва ўкраіну паўнамаштабнае і такім чынам падпарадкавалі максімальна сабе Лукашэнку, які перад гэтым спрабаваў гуляць у такую шматпалярнасць, шматвектарнасць. Вядома, хутчэй за ўсё там былі шматлікія сцэнарыі, і гэта даволі звычайная рэч, калі Расія сутыкае Лукашэнку і беларускую апозіцыю, беларускі нацыянальны рух, а сама ловіць рыбку ў мутнай вадзе. Это абсалютна класіка макіавелізму, рэал-палітік. Перакананы, што так і адбывалася, але мяне ўразіла, наколькі яны спалохаліся людзей пад чырвона-белымі сцягамі. Расія. Лукашенко таксама, я думаю, быў агаломшаны, то есть такога не чакаў. Расія спалохалася. І цяпер яна зразумела, што такія пратэсты выкарыстаць не ўдасца. Пытанне не ў тым, што думала Расія, пытанне ў тым, што думалі і думаюць цяпер беларусы пра гэта ўсё. Пытанне ў нас. Мы павінны в першую чаргу засяроджвацца на Беларусі, быць беларусацэнтрычнымі і разумець, што часам слабейшыя, якія вераць, слабейшыя, якія моляцца, слабейшыя, якія добра працуюць, яны перамагаюць грубую сілу, якая на парадкі іх пераўзыходзіць. Хочу таксама у вас спытаць, што вы думаеце пра Святлану Ціханаўскую, якая такой волей лёсай стала на чале дэмакратычнага руху ў Беларусі і ўтрымлівала ўсе гэтыя гады лідарства ў эміграцыі. Я не ведаю, ці у вас уже была магчымасць з ёй неяк пагаварыць, пазнаёміцца. Так, мы некалькі разоў бачыліся са Святланай, я вельмі яе паважаю. Мы не былі з ёй знаёмыя да падзеяў, да 20-го года. То есть, я толькі ведаў, што ёсць у Сергея жонка, Святлана, і што яна пайшла, так сказать, замест яго, калі ён сидзеў уже адзін гэты крок, ён паказвае, што у чалавека ёсць за душой моц. Здольнасць на такі крок, это шмат пра што сведчыць. І Святлана за гэты час вельмі вырасла, то, як яна зараз размаўляе па-беларуску, то, як яна мысліць беларусацэнтрычна, это вельмі сур'ёзна ўражвае. Я магу сказаць, што беларусы выбралі яе, і з тых пор перавыбараў не было. А што турме пра Ціханаўскую казалі? Казалі рознае. Казалі, што класна, каб у нас быў такі прэзідэнт. Альбо там, напрыклад, хтосьці крыўдаваў, што яна з'ехала, напрыклад, па-іншаму проста на той момант практычна не было іншай магчымасці, это я все цудоўна разумею. Але тое, што яна, пакуль муж сидзіць у турме, тое, што яна стаіць у праўдзе, бо это таксама это класная беларуская гісторыя, это цуд, это гісторыя Беларусі ўжо цяпер. Беларускія жанчыны ў 20-м годзе просто паказалі клас. І пасля я беру таксама і сваіх родных. Это просто это гісторыя святла. Як дасягнуць грамадскага прымірэння ў Беларусі? Таму што сапраўды грамадства вельмі такое падзеленае апошнія гады. Грамадскае прымірэнне. Толькі адна база в гісторыі, у псіхалогіі, у ментальнасці, на мой погляд, это хрысціянства. Яно дазваляе нават параненым, нават ворагам, нават людзям, якія літаральна там спалілі сябе, вяртацца да новага жыцця, уваскрасаць да новага свету для новых сябе, у тым ліку. І таму я веру ў тое, што Бог будзе мяняць Беларусь не інакш, як праз сябе.
гэта будзе праца ў сэрцах. Можа быць, яна не будзе там успыхваць, асабліва там на плошчах, яна не будзе там, скажем, праходзіць праз медыа, але яна будзе рабіцца, таму што Бог, які прыходзіць ціха, Бог, які прыходзіць праз сэрцы, ён робіць сваю працу значна лепш, чым робім яе мы. І ён яе зробіць, я ў гэта веру. Будзе прымірэнне на базавых рэчах, на то, што Беларусь мусіць быць беларускай, на то, што Беларусь – это сэрца Еўропы, на тое, што Беларусь – краіна, якая мусіць быць адкрытая ўсім, якая не мусіць будаваць муроў, на тое, што это краіна, якая можа руйнаваць імперіі проста вот не вайсковым чынам, а духоўным чынам, культурным чынам. У гэта я веру. І думаю, што вось на гэтым грунце беларусы будуць вельмі светлай нацыяй. То есть святло Хрыста, якое ззяла праз Беларусь сотні гадоў нашай гісторыі, яно зазяе гэтых беларусаў будуць успрымаць проста як такіх, ну, часам людзі-анёлы, эльфы. Просто, ну, светлыя. Вот Беларусь – это светлыя людзі. Мы светлыя па сваёй прыродзе, мы светлыя, вельмі светлыя внутрі, калі это святло зазяе ва ўсёй Беларусі, ну, это будзе файна. А ці трэба люстрацыя Беларусі? Гэта цяжкое пытанне. Канешне, яно будзе залежаць ад таго пакалення, якое прыйдзе, ад таго спосабу транзіту, які будзе ажыццяўляцца. То есть, наколькі это расцягнецца ў часе, наколькі гэта будзе, ну, там, скажем, бяспечным для дзяржаўнасці. Я асабіста дарую ўсім тым, хто рабіў зло в дачыненні да мяне. Там я больш 11 гадоў у турмах, ну, шмат давялося каўтнуць за гэты час, і, канешне, вельмі шмат людзей, якія там рабілі зло. Але асабіста я ім дарую. Але я не маю права дараваць за кагосьці іншага. Я не маю права казаць сваякам тых, хто пацярпеў, тых людзей, якія загінулі на вуліцах Менску, альбо якія загінулі ў турмах, што, ну, вот, просто вот давайте прабачым. Господь заклікае да прабачэння, Бог заклікае да прабачэння. І гэта адна, так сказать, вот частка. Позиция – это один полюс позиции. Прабачыць, калі пакаюцца. Вот я, як чалавек, я за гэта. В палітычным плане я разумею, што ілюстрацыя – это ачышчэнне. І думаю, што грамадства будзе патрабаваць гэтага. Вырашыцца ўсё дэмакратычным шляхам. Я перакананы, што вырашана будзе ўсё воляю тых людзей, якіх беларусы выберуць, воляю, можа быць, рэферэндума, можа быць, дэмакратычнага парламенту. Для мяне вот это пытанне складанае якраз хрысціянскае пункту погляду. Сам я асабіста дарую і вот стараюся стерці са сваёй памяці вот это зло, якое мне зроблена. Але паўтаруся яшчэ раз, это моя асабістая пазіцыя. Палітычная пазіцыя, ясна, што яна можа быць у залежнасці ад таго, што скажуць іншыя і думаюць іншыя. Калі беларусы не гатовыя прабачаць, значыць, беларусы не прабачаць і правядуць люстрацыю. Якія у вас планы на эміграцыю? Што вы плануеце рабіць? Я разумею, што это пэўны этап у жыцці, які Бог даў. Вот я ніколі в жыцці не думаў, што я буду сядзець у вёсцы, валіць лес, як у малым Сітна, альбо працаваць на складзе запчастак, як это было ў Купліне, альбо на пілараме, як это было ў Шклове. Але Бог даваў такі час. І Бог заўсёды лепш за нас ведае, дзе нам трэба быць. Зараз, значыць, мне трэба быць тут, у Вільні. Мне трэба быць з тымі беларусамі, якія выехалі. Мне трэба прывесці ў парадак тыя кнігі, якія абдумваў у зняволенні, выдаць іх, расказаць беларусам пра Беларусь і Бога, тое, што, можа быць, я ведаю, хтосьці яшчэ не ведае. Таму гэта пэўны час. Але я разумею, што это прамежкавы этап. Ні ў якім разе, ну, няма планаў застацца тут там, паскон жыцця, альбо просто, ну, я там ужо адпрацаваў, ведаеце, я ўжо хлебну, давайте-ка я пажыву ў Еўропе. Абсалютна не. Я веру ў тое, што мы вернемся і абдымемся ў Беларусі. Што вы пажадалі беларусам у 26-м годзе? Першую чаргу веры. Шмат у чым беларуская зняверанасць зыходзіць з таго, што мы спадзяемся на чалавечыя сілы ці на свае сілы. Калі ведаць, што ў беларускай гісторыі Бог свяціў і працаваў стагоддзямі, калі ведаць, што асноўныя нашыя беларускія цуды – это цуды Божыя, все становіцца лёгкім. Больш веры, дарагія беларусы, і верым, можам, пераможам. Дзякуй вялікія, Павел. Дзякуй вам. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гутарку да канца. Гэта вельмі і вельмі важная ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы гэта чытаем і адказваем. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ТОК. А таксама, калі ёсць такая магчымасць, падтрымлівайце нас рублём. Мы будзем вам за гэта вельмі і вельмі ўдзячныя. І добрага вам 26-го года.